Добрый дзень усім. Правяраю гук. Так, усё на месцы. Добрый дзень. Сёння працягваем далей Pacific Drive. Сёння, магчыма, будзе канцоўка. Я не ўпэўнены, гэта невядома. Але пакрыху гісторыя ідзе да свайго завяршэння. У нас нам патрэбна дабрацца ў самую глыбокую частку. Вітаю, Рудзі, вітаю. Сёння у нас адна з місій зараз, ну, галоўная місія, якая вісіць у нас, гэта якраз такі дабрацца да калодзежа. І як бы мы не ведаем, дзе ён яшчэ, у нас зазначана кропка. Нас папярэдзілі, што нам патрэбна палепшыць машыну самым, ну, як мага далей. І магчыма, гэта і будзе канцоўка. Ну, спадзяёмся так, што хутарскі інтэрнэт дазволіць. Але ж, калі адвалішся, то не вялікая праблема, заўсёды ёсць запіс. Так, у нас машына далёка не самая лепшая. Тут яе яшчэ можна сядзець і паляпшаць. Але з іншага боку не такая ўж і дрэнная. Хацелася б яшчэ пару апгрэйдаў можа зарабіць бы. У нас ёсць трошкі энергіі, але я не ўпэўнены, што нам гэта патрэбна для праходжання гульні, дык дакладна я не ўпэўнены, што нам гэта патрэбна. Напрыклад, мне хацелася б зрабіць паляпшэнне святла. Лямпачку на дах паставіць, але, блін, да яе... Дзе яна там? Вось яна ўжо ў нас як бы адчынена схема, але рэсурсаў на яе патрэбна да халеры. Так, у нас не хапае нейкіх базавых рэсурсаў. Давайте просто поедем. Зараз я прыведу машину ў парадак і спадзяюся, што мы просто зможам паехаць далей. На Workers and Resources Soviet Republic адпраўляецца 500. Дзякую, вялікі Рудзі. Дарэчы, сёння у нас канец галасавання на пятніцу, то бок праз прыкладна 2 гадзінкі будзе вызначацца, якая гульня у нас перамагла. Калі мяне памяць не падводзіць, то у нас на першым месцы знаходзіцца Mass Effect Andromeda. Зараз я спіс лідераў адчыняю. Так, Mass Effect Andromeda на першым месцы. Я ўжо праверыў яе захоп, я яе набыў у гэты раз. І захоп працуе, ўсё добра, яна ніякіх тэхнічных праблемаў у яе няма. Усё ў парадку, у гэты раз магу пастрыміць. На другім месцы герой эмоцый магіі 4. Мы будзем працягваць кампанію, калі пераможа эмоцый магія 4, мы будзем працягваць нашу кампанію, якую мы пачалі ў папярэдні раз. Упас за папярэдні раз. На Broken Sword 1, таксама яна ўжо падрыхтаваная і на ёй 33300. На чацвёртым месцы Devil May Cry 5 з 31 000 і Warcraft Adventures на пятым месцы з 30 000. На кожную новую гульню я набываеш ці хоць калі піратку браў. Я браў піратку дакладна да першых Сімсаў, таму што яе нельга было набыць. Але ў асноўным я набываю. Альбо гэта ўжо ёсць у маёй калекцыі, альбо ёсць у падпісцы дзе-небудзь. Таму я паміж... Я проста шмат з якіх крам забіраю бясплатна гульні, і таму, ну як бясплатна, як бы па падпісках, там, напрыклад, Amazon Prime падпіска, там той жа Xbox, той жа, ну там, карацей, па-рознаму. Вось, і ў прынцыпе ў мяне шмат чаго ёсць, плюс я, калі у спісе штосьці з'яўляецца, яно далёка пралазіць, у мяне ёсць час паспець на зніжках набыць. Калі што, я не асуджаю, бо тут калі на кожны такі стрым новую гульню купляць, можна без штаноў застацца. Ну, насамрэч б'е па гаманцу, але гэта даволі файныя гульні. Я хістаюся толькі тады, калі бачу, што гульня хутчэй за ўсё будзе на адзін стрым, то бок, напрыклад, тая ж Mass Effect Andromeda, я яе паспрабаваў знайсці ў інтэрнэце, калі яна выпала на аўторак. Але з ёй была тэхнічная праблема. Піратка чамусьці нармальны захоп не рабіла. Ну, ось такая вось халера. І я набыў Андромеду, ўжо вырашыў, там піратка падазронная даволі. І я вырашыў набыць яе, ну, я не вырашыў набыць яе, карацей, ну, паглядзеў. І зараз пачаліся зніжкі, я набыў Андромеду у Стыме з 95% зніжкі, яна не 180, там 190 злотых, то бок 50 баксаў, амаль 40-50 баксаў. Яна каштуе наадварот, колькі там яна. Яна нешта мне ў 30 злотых абышлась, то бок 30 беларускіх рублёў. Ось, так што ўжо плюс-мінус не настолькі балюча. І захоп, дарэчы, з піраткай, не піраткай, наадварот, з ліцэнзіяй працуе нармальна, так што я толькі шчаслівы. Вітаю, єський гаспадар.
Той ж Занзара на сераду, на ўторак, на сённяшні я набыў нешта за 3-4 злотых, то бок 3-4 рубля беларускіх прыкладна. Ось. Ну, курс просто плюс-мінус аднолькавы атрымліваецца, там прыкладна 1 к 1, там не вельмі значна адрозніваецца, я таму так перакладаю. Адкуль коштуе, ну, Андромеда 180-90 злотых без зніжкі. Гэта кабзда, я таму яе ўзяў у інтэрнэце, таму што я такі, хутчэй за ўсё мы будзем адзін стрым, хутчэй за ўсё. А калі не, то, ну, калі ласка, без праблемаў. Вось, у мяне, дарэчы, такое было, ну, даволі часта. Раней я набываў гульні, я спачатку бяру піратку, гляджу, ці нармальна ўсё з піраткай. Ну, як бы, нагуляюся ў піратку, як у дэмку, літаральна. І калі мне падабаецца, я набываю яе. Ну, ось такім чынам і як бы вырашаецца пытанне. Так, ремонтны набор нам патрэбны, сілінкі. Некаторыя гульні, літаральна, напрыклад, тое ж Факторыо, я у піратку нагуляў значна больш, чым пасля таго, як я яе набыў, але у піратку я нагуляў так да халеры. У нас гумы няма? Як так здарылася? Нешта ў лесе здохла. Давайте з гэтай машыны зрэжам. Тут базавыя ресурсы ёсць. Трошки гума ёсць. Это просто дзіўна, каб гума у нас не хапала. Проверил Занзара в 2003 набыл. Ну, идеальный план. Так. На сёмую цивилизацию накидаете. Ну, блин, вы там поосторожнее. Это разорыть меня не вырашили. Так. На як перакладаць гульню адпраўляецца 1000. Дзякую вялікі. Распачоўшчыкі далей-то лічаць, што ў іх Андрамеда неацэнены шэдэўр. Ой, кошт. Ну, в прынцыпе, вітаю ўсіх, вітаю. Давайте з усімі павітаюся, а то я так размаўляю, абмяркоўваем. Вітаю Рудзі, ну, Рудзі ўжо павітаўся. Вітаю Рэгана, вітаю Рвдак, вітаю Еска гаспадара. Вітаю Булчара. І Вячаславіч, цябе таксама вітаю. Усіх вас вітаю. Рады бачыць. У нас, давайте трошки я неяк на кошту гульні пераключыўся. У нас магчыма апошняя місія, я не ведаю, мне гэта просто невядома. Мы едем до колодзежа, у нас ёсць месца адзначанае на мапе. Вось гэтае. Мы адзін заезд не даедзем туды. Зразумеў, нам патрэбна... Блин, а чаму неяк не адзначана? У нас жа была нейкая лакацыя, у якую мы маглі прыехаць зручна у папярэдні раз. Блин, а што рабіць? Зрвыдак не павітаўся ж. Я ж прагаварыў. Не? На Broken Sword першы адпраўляецца 9500, дзякую вялікі. А лепш за Workers and Resource Soviet Republic ўсё кідайце, яна танная. Дарэчы, я на яе глядзеў ужо даволі даўно, але не ведаеце, я неяк... Я не ведаю, гэта павінна быць добрая гульня, каб мне было бы цікава гуляць у гульню пра камуністаў, шчыра, я не ведаю. Гэта павінна быць крутая гульня, калі ласка, няхай гэта будзе крутая гульня. Так. Тут шмат рознага. А я тут затрындзеўся, а набор я зрабіў? Набор я не зрабіў. Силен кит гэты. Вось он. Блин, якая ж крутая музыка, в гульні. Так, ну а з іншым у нас усё, в прынцыпе, цэлае. Можа дэталі толькі падрамантаваць трошкі, там, незначна, і паліва заправіць. У прынцыпе, астатняе ўсё на месцах. Песня, дарэчы. Блин, што гэта за... я набег на прадметы. Песня Ghost on the Road, A Shell in the Pit. Я не упэўнены, што з гэтага аўтар, што песня сама. Хутчэй за ўсё, A Shell in the Pit гэта, ну, бэнд, як яны. Група. Вось. Broken Sword 1 атрымлівае 9500. Нагадую, што сёння скончыцца галасаванне, і у нас менш за 2 гадзіны да таго, як мы вызначым, ва што мы будзем гуляць заўтра. Там пра камунізм не так шмат, хутчэй гэта люта дакладны сімулятор вытворчасці іх ланцугоў паставак і здабычы рэсурсаў. Разумеў. Я такое люблю. Я люблю ланцужкі рабіць паставак. Серыя Анно адна з самых кайфовых.
Хоць і я не ва ўсе часткі далёка гуляў, але ў свой час, блін, не памятаю, якую частку я, блін, прасядзеў невядома колькі гадзін. Ну і ты жа факторыў, ты вось Dyson Sphere Program, дарэчы, я пакрыху там гуляў не на стрымах у Dyson Sphere Program, і у мяне там даволі ўжо пакрыху пачынае будавацца сфера Дайсона, трэба будзе як-небудзь зладзіць стрым, пахваліцца, што ў мяне там увогуле атрымліваецца. Так, это у нас усё ўжо ёсць. На Fantastic Dizzy адправляецца 100, і 10 тысяч ад РВДАК адправляецца на Fantastic Dizzy, дзякую вялікі. Вы так накідалі зараз, у нас там расклад уже змяніўся ўсяго, так? Broken Sword у нас ужо на другім месцы, перабіў героя эмоцый магіі. Так, пяцёрка, топ-5 у нас у астатнім не змяніўся, але ў Broken Sword ёсць неблагія шансы перамагчы. Што у нас яшчэ ёсць? Прасоўваецца моцна Fantastic Dizzy, давайце-ка, ён ужо дзесьці ў топ-15 трапіў, прыкладна можа ў топ-20. Вітаю, Рыёна. Так. Добра. У прынцыпе, ведаеце, я не думаю, што варта... Я бы жадаў новы рухавік, самы круты, але на яго рэсурсаў нам патрэбна з трэцяй лакацыі. Ну мы, ў прынцыпе, місію галоўную не выканаем зараз, мы ж туды не даедзем. Калі даедзем, то хутчэй за ўсё я там і скончуся, таму што мне патрэбна... Так, я тэарэтычна магу праехаць, дарэчы. Я магу, калі праеду праз шторм адзін. Мне проста ў любым выпадку патрэбна ў трэцюю зону, ну вось сюды, у гэтую самую цёмную частку зоны, мне туды патрэбна дзеля рэсурсаў, каб апгрэйдзіць. Ехаць не за рэсурсамі з трэцяй зоны мне няма сэнсу. Я магу скатацца куды-небудзь толькі дзеля таго, каб проста адчыніць лакацыю. Я вось, дарэчы, не разумею, чаму некаторыя лакацыі проста недаступныя. Вось глядзіце, ёсць адна лакацыя, якая падавалася б. Я што, не магу? Як мне падаецца, я зразумеў, як працуе гульня толькі зараз. Я абмежаваны колькасцю пераходаў, можа быць, у гульня. Я па тыпу не магу рабіць больш за 3 скокі, там, напрыклад, тэлепартацыі, ну, перасоўванні, скажем так. Напрыклад, вось так, вось так, вось так і вось так. Ну, мне патрэбна, каб прапланаваць маршрут, у мяне абмежаваная колькасць скокаў ёсць. А я магу гэта неяк палепшыць? Што ў нас на рулетцы? Рулетка будзе заўтра. Крышталікі. Рестабилизатор. Угу. Полепшена антенна. Блин, вось гэта яна хутчэй за ўсё. Окей. І мне падаецца, вось гэтая штука нам патрэбна, толькі нам патрэбна як гэта, пашкоджаная энергія, я ўсё забываюся, як, блин, карапт тут будзе. І, ну, ў сэнсе, што я разумею, што гэта такое, а мне слова трапнае не падыходзіць. Альбо пашкоджаная, альбо праклятая, альбо змянённая, ну, вось такое. Усё, вось такія словы ў галаву праходзяць. Так. У нас кола нейкае пашкоджана. О, нам трэба замяніць кола адно. Спадзяюся, у нас рэсурсаў на гэта ёсць. А што у нас не хапае? У нас шмат чаго не хапае. Мы не можам замяніць гэтае кола нармальна. Блин, у нас базавых рэсурсаў не хапае. Што за халера? Што здарылася? Што пачалося? Гума патрэбна, тканіна патрэбна. Літаральна, насамрэч, базавыя рэсурсы у нас адсутнічаюць. Я ж не памятаю пра абмежаванне скокаў. Там можа быць нешта іншае, ці ў гэты момант лог закрыты праз анамаліі. Дык я вось не разумею, ну, як бы, ну, я з самага пачатку гульні не вельмі разумеў гэтую логіку, але як можна паглядзець, у мяне можна, напрыклад, у шторм скокнуць, так? Напрыклад, вось гэтая кропка А2, я магу сюды ў шторм скокнуць, калі ласка, як канчатковая кропка. Але вось за ёй не магу праехаць. Я магу праехаць да С1, але не магу праехаць вось сюды гэтую кропку. У мяне нават шасэ гэтае Б1 закрыта. Пры гэтым... не, пачакайце-ка, колькасць скокаў не ўплывае, таму што, глядзіце, я магу да F1 праехаць на шасэ, і потым Б1. Чаму? Чаму ты недаступна? Як гэта працуе, гульня? Патлумач. Можа быць...
У мяне просто ёсць яшчэ такая штука, як зарады сканера, і я вось не ўпэўнены, можа гэта звязана. Я магу проска... Як карыстаць сканер? Можа быць, я дзесьці ў туторыяле прапусціў наладу гэтую? Можа, я з мапай нешта не падразабраўся, зараз пагляджу. Першую ісці не вельмі зручна, я не збіраюся, не, дзякую вялікі. Так, вось выйдзе GTA, у яе гульні па 100 баксаў будуць. Будем усе бесплатную доту гулять. Ну, такая будучыня, такая будучыня. Так. Я могу... Это базовые. У машине. Инвентар. UI. Я не бачу нічого такого. Просто я по типу могу увесь этот час... Я ж на геймпаде гуляю, у меня тут не то, как шмат, можно кнопок понатискать. Дайте-ка я зараз. Что такое зарады сканера? Я може весь этот час? Я все кнопки натиснул уже на геймпаде. Тут как бы нема больше что натискать. Это дивное. Просто я не разумею того, что это зарады сканера. То, бо я могу их полепшить, ну, взять там лепше антенну. Ну, не зараз, а потом, теоретично, коли наберу энергии. Что за холера? Ну ладно. У тебя зависла панель дайсов. И перезагрузить? Не, сторонку. У сапера была 10 года 4 10 выходил некий довольно дивный сапер. Ну, як по типу концептуальне перераблення нейкае сапера. Наконт концептуальна цікавага перараблення старой гульні, ну, старой у сэнсе, вось, ну, якой-небудзь зусім старой. Мне падабаецца ідэя пяцімерных шахаў. Ёсць такая гульня, там, я не разумею, як яна працуе, там, хутчэй за ўсё, чорт нагу зломіць. Але сэнс у тым, што вы можете паставіць шах і мат свайму апаненту ў мінулым. Ну, вось, па тыпу такога. Вы можете розныя паралельныя рэальнасці рабіць на дашцэ і гуляць адразу, як бы... Ты гуляеш у некалькі партый і пераігрываеш кагосьці з мінулага. Вось такое, там, адбітая даволі ідэя, прыкалдэсна. Іранічна, але ў апошнім івенце ў доце быў сапёр. Ну, ідэальны варыянт. Давайте так, я магу праз анамалію даехаць да гэтага, ну, да нашага калодзежа, магчыма, гэта калодзеж, я так разумею ён. Альбо вось тут адчыніць трошкі больш тэрыторыі. Давайте адчынім тэрыторыі, я не думаю, што гэта шмат часу зойме. Мы можам, як мы можам хутка? У 3 скокі гэта будзе, дарэчы. Давайте адчынім. Машину зараз заправим. Стрым з телефону не падабаецца глядзець. Дык гэта, можа, я не ведаю, тваіх кітоў патрабаваць карацей вольны час на стрымы? Можа, яны дазволяць? Но я ўжо упэўнены, гэта ж павінна... Ніякай праблемы ў гэтага плана няма, павінна быць усё ў парадку. Так, бэтэрі джампер запасны. Давайте пару зробім. Раз, два, нават 3 зробім. Няхай будуць. Калі не скончыцца, гэта будзе горшай праблемай. У мяне месца для фарбаў скончылася. І што мне рабіць? Давайте тады зараз парадак з фарбамі навядзем, раз такая справа. У мяне ёсць фарбы, якія я не жадаю, напрыклад, я не жадаю фарбаваць машыну ў зялёны. У мяне ёсць некалькі, ось, цэлы набор блакітных фарбаў. Давайте блакітныя прыбяром, яны аднолькавыя ўсе. Так, гэта зялёненькія гэтыя ўсе уйдуць. Вось гэтыя, там вось гэтыя зялёненькія таксама можна адправіць. Зараз мы гэта ўсё павыкідваем тады. Няхай астатнія пакуль пабудуць. Было б файна, калі была кнопка проста навесці парадак сярод усяго гэтага. Так, астатнія больш унікальныя. Мне не спадабалася яшчэ на дэколі арды. Я паспрабаваў, і я нешта не наткнённы быў. Кветкі, як ідэя няблага, але вельмі дрэнна спалучаюцца. Які колер не зробіш, там кветкі пачынаюць прападаць, таму толькі можа з белай фарбай можа спрацаваць. Таму я не ведаю, я бы пакінуў адну дэколь кветак. Таксама кітайскі гэты цмок, ён такі сабе.
The Invincible падабаецца, але пад яго патрэбна... The Invincible, дарэчы, ўжо не бачна тупо за нашымі апгрейдамі ўсімі. Вось, у нас новыя, дарэчы, ёсць яшчэ нейкі мурал і акула. Я вось думаю, можа іх паспрабаваць потым. Ладно, давайте ўсё гэтае павыкідваем. Ты думаешь, мы за дотай малатка згубілі? Ой, так, не то я кінуў. Плазма-рызак нам патрэбны. Усё, перарабляйцеся. Ну, няблага. Яны тканіну даюць. Дарэчы, у мяне тканіны так-то і не хапала. Угу. Ну, можа тады зараз і... Пачакайце-ка, а што ў мяне тут? А, яшчэ дзве фарбы ёсць. Давайте гэту... А, гэтая фарба, якую я закінуў, перарабілася ў іншую фарбу, я правильно зразумеў? Цікава. Вельмі цікава. Ладно. Але вось з гэтых дэколі іншага карысныя рэсурсы з'явіліся. Давайте гэтую фарбу, якую атрымалі, пакладзем сюды і ежу забярэм. А я магу зараз колу зрабіць, дарэчы, тады, раз мне павыпадала гэта? Не магу, мне там патрэбна... Усё яшчэ гума? Адкуль я вам столькі гумы возьму? У мяне тут машин столькі разбітых няма. Так жа, я ж тут ніадкуль я не возьму. Гэта локер наш запчастак. О, у нас тут яшчэ рэсурсы. Я спадзяюся, яны ўлічваюцца сярод маіх усіх рэсурсаў, таму што тут шмат чаго. З іншага боку выглядае так, што частку выклала ўжо, так што, можа быць, усё ж такі не ўлічу. Ну, ўжо пазбіраў усё, што карыснае было. Так, мы яшчэ што вызначылі. Лім-магніты можна толькі па абмену атрымаць, і нам для гэтага патрэбна жалеза. Давайте возьмем железо с собой в дорогу. А, мы в третью участку зоны не поедем. Но все равно возьмем. Раз, два, три, 4, 5. Ось так зробим. Переробим гэтае жалезе у лім-магніты, калі атрымаецца. Бо жалезо у нас до халеры. Яго лёгка здабываць. Ён не зусім нікуды знік. Ён жа з вожыкам робіць далей гэтага самага варвара. Ну, то бок ён... Усё ў парадку, ён як бы жывы, просто што не... Ну, блин, я зараз брутальней прогучала. Карацей, ну і па тыпу ўсё ў парадку, і просто, можа, выгарэў трошки. Я не ведаю, я як бы не магу сказаць. Мне падаецца, просто вырашыў, што вось я лепей буду займацца варвара гэта рабіць, напрыклад, там яшчэ якія праекты. Чалавек займаецца справай. Ну, варвар там ім пакрахоў дадаецца ж, і не так даўно новая серыя была там про сукуба. Так што я думаю, нормально. Просто, можа, жыццё зноў уже свае справы яшчэ нейкія. Блин, я жадаю коло зрабіць. У мяне коло одно паламанае. Яно будзе развальвацца вельмі хутка. Ну ладно. Мне падаецца, мне гэта не свеціць. Адремантуем. Блин, у нас насамрэч накапліваецца запчастак, якія крохкія. Дэталь, калі яна дастаткова доўга выкарыстоўваецца, яна становіцца крохкай. І яна, я так разумею, хутчэй губляе сваю, ну, здароўе сваё губляе, пакуль мы ездзім. Ну, в прынцыпе, не, давайте вось гэтую шпатлёўку мы пакінем на крытычны выпадак. Яна ідэальна для дарогі, насамрэч. Аўдыёкніжку Зарэцкага выклаў. Ну, вось, чалавек займаецца праектамі проста не стрымамі. Можа, не так... Хочется просто гэтым займацца. Бывае. Я думаю, усё ў парадку. Мы зараз выязджаем. Мы поедем зараз не ў місію, бо місія закрыта штармамі і напрамую да яе там ледзь даедзеш. Я зараз хутенька праеду вось на гэтую невядомую нам яшчэ не адчыненую. Каб падсабраць трошкі рэсурсаў, дарэчы, базавых,
Хутчэй за ўсё зараз я буду збіраць, я буду гуму збіраць, я буду ў дамы заходить, ну такое вось. Оу, а што гэта? Пачакайце-ка. Што гэта з дарогамі тут? А? Упершыню такую лакацыю бачу. Вельмі дзіўна. Нам патрэбна, я сказаў, нам гум патрэбна. Ладно, на наступнай машыне спынімся. Где там? Абдактор злева, лязо перад намі. Вось каля той машыны припаркуемся, у яе гуму забярем. Забяром. Так. Аномалія, сэр. Ды вось дзіўна. Так, ёсць, я бачу толькі... Оу! Аддай! Аддай ліхтар! Ён ліхтар стыбрыў, блин, халера. А чаму рэлі? Я ўпершыню пабачыў, каб мне ліхтары яны скаралі. Яны заўсёды мяне ігнаравалі ўвогуле. Так. Базовые ресурсы. Только одно коло. И все, больше ни халеры нема. Ну и все. Поехали далее. Так, у нас дом есть, и там же машина есть. Идеально. Мы зараз займаемся хернёй трошки, шчыра, я не ведаю. Гумы ў мяне не хапае, гэта праблема, але ж і не тое, каб... Так. Угу. Але гэта такі рэсурс, я нават не ўпэўнены. Без яго мы, блин, і пражыць нармальна не можам. Але я больш металла збіраю, як звычайна. Ну, ён просто накапліваецца. Так, зачынена. Ломікам адчынім. Нічого тут нема. Электроніка. О, за тканінай мы сюди прийшли, і за тканіну ми її отримали. Так що це, в принципі, неблаго. Пластик, розная, мелкая. О, ломик запасной. Давайте возьмем с собой ломик. Усё? В принципе, усё. Аномалія клептомана. Блін, да і... тая аномалія, якая крала у нас запчасткі ад машыны, адрывала ад яе панелі нашай. Вось гэта была жесть. В гэтай гульне гэта самая боль, калі ў цябе запчастку крадуць. Так. Можа быць, варта не з такіх машын здымаць, дарэчы, колы, а пашукаць сабе нейкую крутую машыну. Ну, у сэнсе таго, там, браніраваную нейкую. Можа, з іх гумы просто больш будзе. А то я зараз, може, хернёй займаюся і просто час гуляю. Давайте сканером пошукаем таких. Есть некие крупные машины? Не. Там напереди что это? Древо? А, там древо из-за ее машина. Почекайте-ка, тут некая... Ага, тут холм увогуле йде. Цікаве место. Ніколи такого не генерувалося до этого. Так, мы зараз заберем... Десь тут повинно быть. О, машина Арды. Что там далеко? Там некая штука еще далеко. Треба поглядеть. Так, вот эту машину, вось у яе гума павінна быць больш, таму што там колы павінны быць крутыя. Біла шукаць, ды вось аптымальна было бы. Во, вось тут хаця і разламана, але хоць летняе кола. Тут больш... Так, больш гума будзе з такіх. У ідэале здаравенныя гэтыя, ну, грузавікі. Літаральна БелАЗ. Вось іх лепей за ўсё і шукаць. Прыгожа яка. Так, вось яна.
інвентар запоўніўся. Так, скінем зараз. Ліхтар пакрыху скончваецца. Ломік можна закінуць таксама ў багажнік. Ён нічога нам не зробіць. Мне цікава, што вось гэта наперадзе перад намі. А чаму ты адрозніваешся ад астатніх, машынка? Чаму у цябе такі асаблівы знак? Хані і пот. Што гэта такое? А што так анамалій пачалося? Стальныя дзверы. А што з табой такая машына? Машына, чаму такая асаблівая? Яна чамусьці адзначана, ну, не ведаю. Асаблівы знак адзначаны. Называецца Хані і пот. Нічога такога асаблівага няма. Ёсць запасныя колы на ёй. Пастка? Можа быць? Я не ўпэўнены, Хані і пот? Які ў гэтага пераклад? Мядовая пастка. Не, ну Хані і пот, літаральны пераклад, гэта мядовая скрынка. Ну, і ўсё. Гэта літаральны пераклад. Але дакладна, калі напісана так, то гэта не яно. Ну, гэта устойлівы выраз нейкі. Так, зараз якар. О, дарэчы, вежа. Я думаю, я не памятаю, нам плазма ўсё яшчэ патрэбна ці не? Я не памятаю. Лепей узяць. Мне падаецца, плазма только штука такая, не ўпэўнены бяры. Хані, гэта мёд, не дзякуйце. Ну, дзякуй вялікі, разабраліся. В прынцыпе, пытанне здымаецца. Можам далей не разбірацца. Ну, блин, нешта... Оп. Можа, шкло нам уже не патрэбна ў такой колькасці? О, там яшчэ машына. А, ну она там такая раздёбаная, што сэнсу няма. У прынцыпе, можам ехаць адсюль. Не падабаецца мне тут. Дарогі няма, едзеш как прыдурак. Адчапіся. Адчапіся. О, на гэтых лакацыях звычайна ёсць тканіна, нам тканіна патрэбна. Ёсць такі механізм кібербяспекі, но я сумняваюся, што гэтая машына гэта механізм кібербяспекі, так? Не, можа быць, я ж не спецыяліст, я не разбіраюся. Кібербяспека розная бывае. Правильно? Мячык можна ў баскетбол пагуляць. Ды і ўсё. Мне падаецца, так называліся агенткі КГБ, якія вербавалі на заходніх лохаў. Можа быць. Ну, зноў жа, спрабую зразумець, як гэта, блин, звязана з гэтай машынай. Так. Выязджаем адсюль, я не збіраюсь тут надоўга затрымлівацца. Ну, там сэнс у том, што ёсць нейкія даныя, якія выглядаюць карыснымі, і злачынца выкрадае іх замест сапраўдных даных. Ну, то бок, пакуль што, ўсё, што вы тлумачыце, падобна на пастку. Ну, па тыпу, проста пастка такая, насалодкая, скажем так.
А, блін. Ударыўся, пакуль чытаў чат, ударыўся ў дрэва. Дык вось, з таго, што вы кажаце, гэта рэальна атрымліваецца пастка. Там з'явілася шмат анамалій, калі я скончыў, ну, калі я падышоў да машыны. І атрымліваецца, што як бы... Ну, так, атрымліваецца, ты падыходзіш да машыны, а яна насамрэч проста пастка, якая стварае шмат анамалій, вось і ўсё. Каніна. І ўсё. Што за гукі? А, там выбухаючыя гэтыя анамаліі. Атрымліваецца, я злачынец для анамалій. Так. Так, просто закінутая машына. А у тебя якія колы? О, летнія. Давайте спилим их. Оп. А, не на то пускаю. Где-то... Вось она яшчэ. Ну і ўсё, в прынцыпе. Нас толькі гума зараз і цікавіць, я жадаю яе набрацца, каб... Ну, у нас пакрыху скончылася гума. Плюс у нас реально базовые самые ресурсы подкончились. Каніна, гума, такое, что я звычайно... Ну, я сапраўды давно не заходзіў у дамы звычайныя. Я давно не паляваў на там машыны, не разразаў. Таму як бы не дзіўна, што яно раней ці пазней скончылася. Шкада, што зараз, таму што зараз, напрыклад, у мяне адно з колаў трошки пашкоджанае, яно... Яго не адрамантаваць, яго замяніць ужо патрэбна. І замену на яго я знайду не хутка. Ну, таму што гумы не хапае. Так, наперадзе будзе звычайны дом, да яго мы і едзем, яно патрэбна. Скружваць гэты лес. Так, где тут дом? А, вось он, невялічкі гэта. Ой, выкинул. Не-не-не, вернися. Добро. Угу. Ежа накапліваецца, дарэчы, і ежу я ўжо карыстаю амаль ніколі. Можа, варта зараз павыкладваць увогуле. Так, давайте поўныя банкі гэтай ежы мы павыкладваем машыну. Няхай будуць у ёй. Мы возьмем з сабою толькі вось гэтую адзінку, таму што я зараз магу у мае... Ой, не туды. У мяне зараз ёсць магчымасць выкладваць гэтае самае. Выкарыстоўваць энергію машыны, каб вяртаць сабе здароўе. То бок літаральна лячыцца проста за кошт энергіі машыны. Энергію машыны мы даволі лёгка атрымліваем. Мы зараз проста ад таго, што едзем, мы ўжо атрымліваем гэтую энергію. І яшчэ ад таго, што... О! Во! Вось гэтыя штукі я і шукаў. Глядзіце. Біла знайшоў. З здаравеннымі коламі. Оп. Ну і калі я магу, калі я проста еду і калі яшчэ ідзе дождж, што мне шчасціць, каб здаяк з двума рэчамі, гэта вецер, дождж, прычым яшчэ можа быць і адразу адначасова, я зарабляю за гэта энергію. Так што самы эфектыўны спосаб гэта вось для мяне атрымаўся. За маім шчасцем катацца ўначы. Там ёсць яшчэ сонечныя панелі, але я сонейка тут бачу ў гэтай гульні раз у мільён гадоў. Вось на дарогу нарэшце выехалі. Усё, выбіраемся адсюль. Так. Адпраўляемся на C3. І ад яе ўжо вось на гэту лакацыю, якую мы адчынілі. Гумы я падсабраў.
Зараз будем толькі каля велізарных гэтых грузавікоў нейкіх спыняцца. О, нарэшце, сонейка. Перад намі ёсць... О, там паліўная станцыя ёсць, але яна... не вельмі важная. Электрычная станцыя? Што гэта? Пачакайце, там электрастанцыя, нешта, альбо такое? Давайте заедем на такое место. Я, по-моему, ніколі іх не наведваў. Так, вось ты. Як у Беларусі гэтай зімой. Гэта пра тое, што цёмна, і сонейка мы ні халеры не бачым, так? Так. Ну, я думаю, што з гэтым, у прынцыпе, гэта дакладна будзе дастаткова павінна быць гэтай гумы нам да самага канца. Я спадзяюся. О, амаль набег. Так, осторожненько. Турыст, будь там. Дзесьці тут? Дарэчы, той шарик, я не ўпэўнены. Я вось яго увогуле сканаваў калі-небудзь альбо не? Я не ўпэўнены на 100%. Так, дзе ён там? Так, я яго прасканаваў ужо. Нам машыну пашкодзілі. Ау! Не-не-не-не-не-не. Выязджаем адсюль. Справа ў тым, што кіслата раз'ядае нам, забірае паліва на гэтым, такі мадыфікатар на гэтай канкрэтна мапе. Так, давайте каля гэтага грузавіка спынімся. Ты электрычны, пайшоў адсюль. Так, ад цябе пазбавіліся. Упрыгожванне зараз забяром. Так, гэта ёсць. Упрыгожванне... А тут і няма іх. Давайте... вось гэта упрыгожванне забяром, астатняе пакінем. Не, мы на ручніке. Адчапіся. Можа, варта будзе потым на паліўную станцыю заехаць. О, крышталік! Крышталік, крышталік, крышталік. Я не думаў, што мы дастаткова глыбока ў зоне, каб крышталікі збіраць. Добра. Дзе наш дыскашар? Пра які канкрэтна гаворка? Таго, якога у нас ніколі не было, ты пра гэты? Калі такая справа, то навокал можа быць яшчэ. Звычайна на мапе ёсць, ну, калі рэсурс ёсць на мапе, то ён можа сустракацца яшчэ. Я вось там бачу справа такі ж. Нам крышталікі патрэбныя. Забіраем іх. Зноў. Ну, абнаглелі. Ляці адсюль. Што за гульня? Ні каточкаў, ні рамансаў, ні дыскашару. Ну, складанае жыццё. Ну, дарэчы, дыскашар быў бы вельмі лагічны, я скажу. Падвесіць яго, каб каўзаўся там. Я люблю розныя коўзалкі. Зараз у нас увогуле, дарэчы, і крышталік невялічкі. Замест коўзалкі. Давайте поедем далей. О, яшчэ крышталь. Так, пачакайце-ка. Тут ёсць крышталік. Бачу наперадзе. Окей.
Домик еще проверим, потому что мимо пробегаем. О, так мы здоровье нормально сгубили так. Так, где там наша ежа? Ось якраз та одна, яку ми знайшли. А что тут у нас? Не холера? Телефон есть. На телефонах это судовно, а где... Пустая хата? Да ладно. Упершыню такую бачу. Ну, сапраўды, сапраўды. Нема ні халеры. Давайте полечимся за кошт энергии машины. О, як колькі энергии жре насамрэч гэтае лячэнне. Ну ладно. Покатаемся трошки. Вось туды наверх патрэбна заехаць, каб праверыць тое месца невядомае. Пачакайце-ка, мне падаецца, я іх правяраў гэтае месца, не? Я нешта, у меня такі ўспамін ёсць. Я прыехаў неяк да вежы нейкай, і я не змог у яе забрацца. Яна ёсць на мапе, але халера яго ведае, што з ёй рабіць. Таму што там быццам бы ж нешта ёсць, але ўнутр не трапіць. Так, гэта яна ёсць. Толькі я тады ўначы быў, ні халера не зразумела было. Ну, у прынцыпе, тады, ведаеце што, паехалі адсюль. Так, гэта ўправа тады. Ау. Машину заносить. Угу. То есть тут поворот направо. Поехали отсюда. Рэдкі выпадак, калі мы не ўначы едзем. О, дрэва. Нам яны, по-мойму, ўсё яшчэ патрэбны. Калі мне памяць не падманвае. У вежы звычайна сидзіць ляснуты чараўнік. Вось я бы быў бы шчаслівы яго пабачыць. Што здарылася? Мне падаецца, я, ну, гэты абдактар паспрабаваў зачапіць маю машыну, але я захапіў яго гэтую херню сваім шчытом. Ён у выніку не мог адпусціць. Я пакуль шчыт не выключыў, там халера не знікла нейкая перада мною. А раптам гэта мы ляснуты чараўнік? Ну мы ж не ў вежы сядзім, мы ж катаемся на машыне. Мы ляснуты водитель. Ну, вось хто мы. Так. Праехалі далей. І вось яна лакацыя, якая, у прынцыпе, мы проста яе, ну, проста прыедзем і тэлепартнемся з яе. Яна не неяк глыбока ў зоне. А, не, пачакайце-ка, яна... Сярэдняя частка зоны ўсё ж такі. Ну, пазабіраем тут гэтае самае. Пазабіраем проста энергію і ўсё, і пойдзем адсюль. Можа быць яшчэ ресурсы, які заўважым. Нам, дарэчы, з... ну так, мы малаверагодна каралы нейкі тут знойдзем балотныя, бо няма тут дрыгу ўвогуле. І ресурсаў не той, каб шмат. Пуставата нешта. Машина, боже. Жанчына з доўгімі валасамі яшчэ можа сядзець у вежы, так? Дык гэта казкі. Ну, не, такое не бывае. У вежы жанчына з доўгімі валасамі. Не-не-не.
Каски, каски. Вось гэта самая барадатыя ляснутыя чараўнікі, вось гэта навукова асэнсаваная тэорыя. О, вось гэта іншая справа. Так, вось туды нам яшчэ. Окей. А ё-моё. Ладно. Дзесьці тут яна павінна быць. Ну, дзе яна, вось, бачыш, наколькі не працуе тэорыя? Адкуль яна столькі шампуніна возьме ў вежы, правильно? Яна ж у вежы сядзіць. Так, где там у нас? Вот он. Берем и з'їжджаємо отсюда. Ну его. Ну его, ну его. Выпустите меня отсюда. Блин, древо. Аномалия. Перегорнули. Что почалося? Так, машину телепортнуть куда-то в безопасное место. Давайте. Еще заезжаем отсюда. Так, яшчэ один якор. Я не думаю, что я увогуле гэта энергія мне ўжо патрэбна. Мне патрэбны пэўны тып энергіі трэцяго самы складаны, карацей. А вось ён выпадковы, і яго не той каб шмат у... Ну, ён выпадкова можа быць у другім, вось, ну, на гэтых тэрыторыях дзесьці быць. Просто як трапіць. Давайте на выезд. Поехали адсюль. Мы сюды заехалі ў асноўным ресурсаў падсабраць і трошкі гэта... подкататься. Вот по этой дороге выйдем. Есть. Едем. Кайфы. Ну что, у нас отчинился проход далей в зону? Нет. Так, нестабильной энергии мы подсобрали шмат. Так, усіляке сміття своє збираємо. Яно тут уже не потрібно. О, до речі, у нас новая там для коробки передач лучше за все холера. Ось я її заберу. Что там выпало? Ого! Инструменты выпал? Давайте-ка покладем.
прынцыпе, гэта ўсё з падлогі можна сабраць за адзін заход. Вельмі падабаецца гэтая здольнасць. Так. Усё гэта сюды. Што не ўлезла вось сюды. Што і сюды не ўлезла, ўжо пайшло па іншых. Так. Задалося. О, новая. Што гэта? Дэколь. Скетч. Ха, приколдес. Карацей, гэта дэколь, якая будзе хутчэй за ўсё рабіць нашу машыну як па тыпу, як маляваную такую. Я бы хацеў, але ў мяне ж столькі апгрейдаў, што гэтыя тонкія дэталі не вельмі заўважны. Ну, тут нават тоўстыя гэтыя белыя полосы, яны губляюцца. Каб вы разумелі, уздоўж у нас ёсць белая паласа уздоўж усёй машыны. Па баках. Вось гэтага ні халеры не бачна. На жаль. Апгрейдзіш машыну, упрыгожваеш, а там не бачна ні халеры потым. Так, вось ты пойдзеш са мною. Я цябе зараз пакладу. Так. Коробка перадач. А дзе ты? Я думаў, новенькая з'явілася нешта, пачакаць. А, не тое. О, кветачка. Я подумал, что это ручник у нас будет, але не, глядите, что у нас есть. Во. Это первая замена той, якая у нас была. Давайте я покинем. Новенькая, что с хоть. Так, у меня инструменты по краху поламаныя. Але у меня есть на ўсё гэта замены. Вот эту штуку можно сюда покласть. На ўсё мне ёсць. Так, у мяне на плазменны рызак ёсць замена. На молот у мяне замена ёсць. На ліхтар ёсць. Гэта, дарэчы, ліхтарыкі можна і скласці сюды. Яны не вельмі патрэбны. Ну і ўсё, ў прынцыпе. Там код па клаве ходзіць? Не, код па клаве не ходзіць, а што? Гэта можа быць дрот ад самого геймпада. Я ж сяджу літаральна перад клавіатурай, калі дротам ад геймпада зачапіў, можа быць, націснуў клавішу і там пераключылася што-небудзь. Але такое рэдка бывае. Дарэчы, мы зараз назбіраліся рознага. У нас ёсць магчымасць зрабіць сабе, ну як, не хапае трошкі, ліхтар круты. Я бы хацеў яго зрабіць, але нам патрэбна на балотах гэтых знайсці сабе яшчэ рэсурсаў трошкі. Так, кола на замену. Вось гэта самае важнае. Кол на замену ёсць. Дарэчы, яно кажа, што ён крохкі і можа зламацца ў любы момант, але нейкі ён нармальны, насамрэч. Так, на гэта набор механіка, на гэтаму набор механіка. Давайте з сабой проста увязем гэтае кола. Блин, я не ведаю нават. Давайте з сабой будзе, проста на усялякі выпадак. Адрамантуем. А, то ўсё роўна код. Так, маеш рацыю. Я нешта забываюся час ад часу. Так, наборы механика. Раз. И два. Тук-тук. Есть. И тут. Готово. Яшчэ ёсць такія пашкоджанні. У асноўным гэта ўсё можна вырашыць рызаком. Ну, не рызаком, гэтым. Блоуторч, карацей. Сваркай. Пайшла пакутаваць далей. Добрага табе дня. Так. Гэта ўсё так выправім. Зараз паглядзім, што ў нас па місіі. І ці можам мы даехаць да гэтага калодзежа, які ў нас на мапе азначаны. Я не ўпэўнены, што, дарэчы, гэта ён. Але паспрабуем. О, толькі аргана адышла, і адразу ў нас з'явіўся сябар. Чакаў. Так.
М. Оп. Есть. Зроблено. Так. Выправлено. Ну, амаль скончили тады. Так, это ўсё адрамантавана. Упс. Разваліўся. Так, а я нову магу зрабіць? Не магу. Таму што ў мяне яек з балота не хапае. Ну і ладно. Калі што, у нас з сабой ёсць гэта шпатлёўка, калі што ёй выправім, калі нейкія пашкоджанні будуць. У астатнім машына, ў прынцыпе, цэлая. Я не ведаю, навошта я настолькі ў добры стан яе прыводжу. Ну так, мне падаецца, на самыя лепшыя апгрейды у нас усё роўна... А ёсць у нас... Што мне яшчэ раз для ліхара гэтага патрэбна? Ну, карацей, усё даволі рэдкія рэсурсы, якія не на ўсіх лакацыях ёсць, і яны ўсе ў балотах. Вось такая вось у нас сітуацыя. Таму і мне яны не трапляліся ўжо некалькі заездаў. Ну, нават увогуле на лакацыі. Мне пашчасціла, што крышталі зараз былі. Так, у самую тую частку зоны прыехаць магчыма толькі... Блин. Так, каб да сюжэтцы гэтай даехаць, што я магу зрабіць? Я магу даехаць да сюжэтцы, дарэчы, зараз. І гэта, можа быць, будзе канец гульні, дарэчы. Паспрабуем даехаць туды зараз. Прыедзем. Нам патрэбна... Атрымліваецца, я буду ехаць прыкладна наступным чынам. G1, D1, дзве трасы, потым А7, праз шторм, гэта без варыянтаў, А1, таму што там штормы паўсюль, ну, ні халера я не зраблю з гэтым. А1 і потым ўжо вось на гэтую чырвоныя вежы нейкія, Spires. Давайте туды. Гэта, хутчэй за ўсё, і будзе канец гульні. Вельмі высокая верагоднасць. Альтэрнатыўных маршрутаў туды я не бачу. Ну так, мы ніяк па-іншаму не праедем туды. Зараз яшчэ хутенька пагляджу, можа нейкі апгрейд тыкнуць змагу. Ну так, мне патрэбна гэтая энергія, якой у мяне няма. Ну, вось да якой я не даязджаю зараз увогуле. Ну што, паехалі? Гэта можа быць канец гульні? Хутчэй за ўсё прыеду, як звычайна, ў ноч. Зноў мы будзем глядзець на місію на вельмі прыгожай лакацыі проста ў 24:00. Алексей, вітаю. 100 з Dwarf Romantic на The Lord of the Rings Return to Moria. Давай я гляну, ну, зноў жа. Я... Зараз у мяне ёсць магчымасць паглядзець, хто за што галасаваў. То просто раней я гэтага не мог рабіць, я бы не пераносіў, таму што я не ведаю, хто галасаваў, і каб людзі раптоўна не перанеслі гэты сам. Так, я бачу, гэта ты. Давай на The Lord of the Rings Return to Moria. The Lord of the Rings. Of the Rings Return to Moria. Я спадзяюся, правильно увёў. Спадзяюсь, так. Зараз аднаўлю. І я павінен вам яшчэ, каб вам паказалася новая версія гэтага. Оп. Павінна было аднавіцца. Двор перанёс. Dwarf Romantic, не, ён застаўся, ён быў 100 балаў, на яго нікуды не пераносіў. Я не выдаляю. Ну, я выдаляю... Я... По-моему, толькі
Не, я, по-моему, ніколі нават не выдаляў. Я канвертаваў одно ў другое, але выдаляць не выдаляў. Так, тут вады шмат, тут затопленая тэрыторыя. Можа быць, мы тут каралы знойдзем, не? Не, пачакайце-ка, гэта ж яшчэ першая лакацыя. Тут не будзе каралаў. Можна яшчэ анекдот перанесці. Я бы перанёс, так, таму што ён не пахне тым, што ён пераможа. Але на яго галасавалі вельмі розныя людзі, і я не памятаю хто. І гэта было яшчэ да таго, як я палепшыў свайго бота. То бок у мяне на той момант, ну, з таго, што тады нагаласавалі, я не ведаю, хто галасаваў. А я не жадаю, каб гэта было супраць волі таго, хто галасаваў. То бок я шчаслівы перанесці... Я не супраць пераносіць балы, але я жадаю, каб гэта рабілі тыя людзі, якія галасавалі. Спіс вялізны цалкам не бачны? Не, ўсё павінна быць на месцы. Спіс полностью показывается. Вось ён як ёсць, усё, што нагаласавана. Калі вы думаеце, што нешта павінна быць у спісе, яго там няма, то гэта, хутчэй ўсё, ну, гэта не павінна так быць. Гэта, ну, ўсё павінна быць там. Наш поўны спіс, ён на месцы. А балы кожны тыдзень абнуляюцца ў спісе? Не-не-не, балы не абнуляюцца, некаторыя нагаласаваныя гульні тут ужо год. Вось, вы можете прасоўваць іх колькі заўгодна часу. Вы не абавязкова павінны спяшацца і зрабіць гэта за тыдзень. Не-не-не. У 0 улятае толькі пераможца. Як толькі... Чакайце-ка, куды мне ехаць? Мне за Эрестрып гэта патрэбна праехаць? Ё-маё, зараз аб'едзем. Пераможца атрымлівае 0 балаў, то бок я нават, ну, тэхнічна, я нават ведаю, хто пераможца і колькі балаў ён перамог, і колькі на яго нагаласавалі яшчэ раней, то бок гэта ўсё захоўваецца. Адзінае, што з пераможцай, пераможца атрымлівае 0 балаў, і адліка для яе ідзе па новай. Вось, і яна павінна зноў набраць поўную суму. Агулам усім дадаюцца балы, але той, хто назбіраў за тыдзень... Не-не-не-не. Ты можаш, карацей, не за тыдзень, ну, то бок тое, што ты сказаў правільна, але не за тыдзень, а за ўвесь час. То бок гульня, на якую нагаласавалі за год, напрыклад. Ну, чалавек мог прасоўваць гульню ў адзінку па 100 балаў у цэлы год, і яна магла б дабрацца да топа. Вось. То бок, ну, абмежавання ў тыдзень няма. Можна закидывать і закидывать, і Dwarf Romantic, дарэчы, дадалі на стрыме у Новы год. Ну, літаральна ў Новы год дадалі. І ён там са 100 баламі вось знаходзіўся, зараз перанёс балы з яго па запыту ад Алексія. Калі бы Dwarf Romantic накапіў бы, ну, вось 100 балаў у Новы год, потым яшчэ 100 балаў у наступны Новы год, і гэтак далей, у выніку Dwarf Romantic магло бы і перамагчы. Дарэчы, няма такой гульні, калі б, каб разумелі. Мы тады ў Dwarf Romantic гулялі ў гульню. Я гуляю самую топовую, так, то бок тую, у якую нагаласавалі больш за ўсё за ўвесь час, як бы атрымліваецца, кожны раз. Ламалі б галаву, што гэта такое. Ну, гэта магла быць любая гульня на тэму дворфаў, я бы ўжо, можа, на сваё меркаванне абраў. То бок, напрыклад, Андрамеду прасоўваюць дзесьці прыкладна 3 месяцы, прыкладна. Я гуляў, я памятаю, як я на яе ў першы раз занеслі, я гуляў у WoW. Не, гэта было да Новага года. Я гуляў у WoW, мы абмяркоўвалі Mass Effect, і я распавядаў гісторыю, і тады пачалі накідваць на Mass Effect 2 і закінулі яшчэ і на Mass Effect Андрамеду. На першага Ведьмара адпраўляецца 900, дзякуй вялікі. То бок, вось гэтая колькасць балаў, іх же да халеры. Ну, там вось гэтыя, напрыклад, 40 тысяч накапіць за тыдзень, гэта немагчыма. Гэта, як бы, балы за доўгі час. Ды не, вось не трэба выганяць чата. Я ўжо выказваў сваё меркаванне. Я не гуляў, не праходзіў Андрамеду. Я ўвогуле ў пэўны момант трошкі такі... Скажем так, у мяне праблема з гульнямі біявараў з другімі часткамі. Мне вельмі спадабаўся першы Mass Effect, і я не адолеў другі Mass Effect. Я пачаў гуляць у яго, я такі, гэта гульню не для мяне рабілі. Не для мяне рабілі. І справа ў тым, што яна... Ну, я жадаў партыйны RPG, а, ну, першая была
і экшен і партыйны РПГ. Гэта было цудоўна. Другая частка больш экшен, чым партыйны РПГ. І вось тут мне стало нецікава. Ну я такі, я бы ждаў больш по тыпу нейкую тактыку трохі. Вось. А другая частка стала больш экшенам. І я падзабіў. Але серыі цікавіўся, назіраў за ёй. Андрамеда, калі яна выходзіла, там была дэмка. Ну, просто трыальны перыяд, які можна было паспрабаваць, там да пэўнага, ну, там пралог поўнасцю прайсці і гэтак далей. Вось яго я прайшоў, і як бы не ведаю, я не ведаю, я не магу зрабіць выснову, таму што гульню я не праходзіў, я лічу гэта неправільным. І як бы я не ведаю яе да канца, і я не ведаю яе магчымых праблемаў. Так, давайте выйдзем просто адсюль. Гэта лакацыя нейкая душная. Мы не бачым якар. Мы бачым толькі выхад. І мне не толькі штосьці патрэбна з гэтай лакацыі. Можем просто праехаць наскрозь і ўсё ў парадку будзе. Дык вось. І я у Андрамеду. Я узяў, пагуляў. Я бачыў водгукі, я бачыў меркаванне людзей. І меркаванне было, яе настолькі ненавідзелі. Ну вось просто ненавідзелі людзі. Шчыра ненавідзелі, люта. А я, ну, мне як бы без розніцы. Я пагуляў першы Mass Effect, я быў задаволены першым Mass Effect'ам. І я такі, ну, серы ўжо пайшла не туды, куды мне цікава. Вось, я гляджу на Андрамеду, і я просто бачу, ну, не вельмі якасная анімацыя. Яна яшчэ больш экшен, яшчэ просто на 100% экшен. Там, по-мойму, увогуле, я зараз не магу выгадаць, але, по-мойму, там партыйнасці ў некай, якую я шукаў, там няма нават і не пахне. І я гляджу на Андрамеду, я такі, ну, блин, просто дрэнныя анімацыі і ўсё, як бы гэта гульня яшчэ адзін крок туды, куды накіроўвалася другая нават Mass Effect. І таму я не вельмі разумеў хейта, то бок я зразумеў, што гульня не для мяне, і мне было шчыра на яе пофіг. Але я таксама і хейту не зразумеў. Так што ў выніку атрымалася як бы, ну, дзіўна. Мне падаецца, што можа быць яна, скажем так, мне падаецца, яе ненавідзелі значна больш, чым яна таго заслугоўвала у свой момант. Я не кажу, што гульня чмурэнная і самая лепшая там Mass Effect, што-небудзь такое. Я кажу, што просто мне падаецца, яна не заслугоўвае таго хейта, якога яна атрымала. Вось такая моя думка. Так, блин, Airstrip перад намі. Так, Шагрэль Бай на стріме гуляўся ў Lord of the Rings. Airstrip! Ау! Так, машина, будь у парадку. У нас нешта з рухавіком. Пачакайце-ка. Я зараз пачытаю чат, толькі разберемся з рухавіком. Што з табою? Закараціла. Трэба набор электрыка. Набор электрыка. У нас ёсць такія. Ёсць. Вырашылі? Зараз вернуся да чаткі. Чат. Гуляўся лорд. Так, гуляліся яны ў каапе за Nine Ravens, з Ікуткі, з Міхасём Гарэзай, яны ў 4 гулялі ў каапе. Я сам трохі пагуляўся, дарэчы. Ну, я не праходзіў гульню. Я, можа, толькі ў пачатку там у першых лакацыях калупаўся, можа, там мне спадабалася. Але я пачуў меркаванне, што ў яе рэпетатыўная лакацыя. То бок, ну, яна, як бы, калі ты прайшоў першыя наборы лакацыі, ты, ў прынцыпе, пабачыў усю гульню. Што шкада трошкі. Насамрэч, мне геймплейны цыкл там спадабаўся даволі. Для выжывача, калі я ўжо, ў прынцыпе, так даволі холодна да выжывачоў стаўлюся, толькі калі яны вельмі нейкія файныя. Ось, са сваімі фішкамі нейкімі. Так, море Казадум, Great Seeds of Dwarves. Так. А мне зайшло... Не-не-не, я там расказаў уже ўсё сваё меркаванне поўнасцю. Там важна... У маім меркаванні па Андрамедзе вельмі важна было да канца даслухаць. Вельмі важна. Так, зненавісць да гульняў, гэта нейкая нездаровая гісторыя. Так, ну вось я здзівіўся. У людзей рэальна вельмі агрэсіўная рэакцыя была. Я не зразумеў. Ну, я не скажу, што яна такая, ну, зусім аніякая. Ну, яна па тыпу гульня ўсё яшчэ. І, ў прынцыпе, такая... Для фанатаў серыі, ну, ведаеце, не, як гэта... Для людзей, каму падабаецца канкрэтна сусвет, не пра персанажа гаворка зараз, не пра анімацыі, не пра геймплей, а вось лоравыя людзі, якія любяць лор. Я думаю, Андрамеда добрае пашырэнне сусвету.
хоць і поўнасцю як бы спін-офф такі, ведаеце, ёсць фанфікі, карацей. Час ад часу спін-оффы такія зусім не звязаныя з арыгінальнай гісторыяй, я думаю, гэта неблагое пашырэнне. Ну, уже я як бы паглядзеў, я такі, ну, там свае ворагі, свае праблемы, свая галактыка. Як бы, у прынцыпе, можа быць і херня маю зараз меркаванне, я зараз яго прагаворваю і думаю такой, ну, блин, у прынцыпе, гэта магла б быць гульня і без назвы Mass Effect у назве. Ну, в назве ўсё. Вось і ўсё. Так, давайте далей читаю. Так, вітаю, ці нормальны сюжэт у Андрамедзе, бо не гуляў зусім. Я не ведаю, я не магу табе на гэта адказаць. Вітаю, Happy Yoda. Я не магу адказаць на гэта, бо сам я б гуляў толькі ў дэмку. Завязка нармальная. Ну, на мой погляд, завязка самая, пролог абсалютна звычайны. Анімацыі персанажаў трошкі слабаватыя, недакручаныя. Але шчыра, тады яна выйшла ў момант, калі было шмат крутых анімаваных гулян, і тады эксперыментавалі з новымі тэхналогіямі па працэдурнай анімацыі, ну, твараў, без выкарыстання актораў. То бок, гэта не акторы там, ну, частка персанажаў там зроблена літаральна проста праграмна, без вельмі там... Карацей, зараз сутнасць тэхналогіі, якая можа ў Андрамедзе выкарыстоўвалася, можа не. Просто сутнасць таго, што яна была тады папулярна. Карацей, бярэцца нейкі актор з яго мімікай, ён робіць выразы, гэта запісваецца, робіцца мок вось гэтага ўсяго, і гэтыя выразы твару, ён робіць іх яскравымі, каб гэта падыходзіла пад як мага большую колькасць персанажаў. Ну, па тыпу, каб у цябе нават нейкі жук мог на экране рабіць такую анімацыю. І яны гэтую анімацыю захоўваюць і як бы, ну, міміку гэтую захоўваюць. Але ў кожнага чалавека міміка свая, і яна можа быць прыгожая, падыходзіць персанажу, а можа не падыходзіць. І вось атрымліваецца чалавек, якога зрабілі мок, яго выразы твару, вось гэтыя стандартныя па тыпу эмоцыі, яны просто наразаюцца па тыпу эмоцыя здзіўлення, і ён робіць эмоцыю здзіўлення, дэфолтную, скажем так. Праблема Андрамеды, ну, на мой погляд, з выразамі твараў там, у тым, што шмат гэтых мокаў перавыкарыстана. То бок, яны не рабілі для кожнага персанажа унікальна, яны ўзялі вось гэты мок, які быў не прывязаны да гэтага пэўнага персанажа, і проста з набора са свайго ўнутранага стока, скажем так, у якім назбіралася гэтых анімацый, яны такія, вось гэта плюс-мінус падыдзе і пагналі далей. Можа быць, яны нават гэта рабілі як тэставыя некаторыя, вось той, што я бачыў у дэмцы, адчуванне, што некаторыя анімацыі увогуле тэставыя, то бок яно было зроблена і з мэтай потым дарабіць. Але, ну, таму што табе хоць нейкая анімацыя патрэбна, каб праверыць, што яна і працуе, і каб яно было хоць у нейкай якасці, а потым зрабіць наступную ітэрацыю, каб зрабіць гэта палепшыць. І такое адчуванне, што ў пэўны момант яны такія, ну, бюджэта ў нас не хапае, вось, мы не будзем рабіць яшчэ адну ітэрацыю паляпшаць, мы проста будзем выпускаць як ёсць. Вось, такая штука. Так, анекдот ніхто апрасоўваць не будзе, бо гэта вельмі стары і дрэнны жарт. Ну, магчыма такое. Каб я ўвесь стрым чытаў анекдоты. У прынцыпе, ну, ён як бы, я разумею, што гэта быў жарт, і я нават правяраў, наколькі гэта ідэя ўвогуле, ці можна з гэтага нешта зрабіць, але з анекдотамі такая справа, што я не магу назбіраць вам крутых анекдотаў на цэлы стрым. Я шчыра, я не знайшоў. Ну, вось, я магу вам на ангельскай анекдотаў назбіраць, а на беларускай складана знаходзіць анекдоты. А я не жадаю пераўтварыць там просто пошук анекдотаў сабе. Да котлетак значна прасцей падрыхтавацца, чым да анекдотаў. Ось. Можа, тады не перакідваць, а выдаліць балаў шкада. Таму што, ну, гэта ўсё яшчэ балы. Ну, пункты, якія вы заносіце, мне іх вельмі шкада. Так. Вось, мы вулчар пацверджу, але гэта мае бал. Я не вельмі супраць таго, каб выдаляць вашыя пункты, таму што гэта вашыя пункты. Ну, гэта ваш час, гэта тое, што у вас быў выбар на што кінуць, так? І вы кінулі на нешта пэўнае, і мне шкада такое выдаляць. Так, Андрамеда агулам мае і сюжэт, і атмасферу. Вы бачыце, я за чатам не паспяваю ўвогуле, я чытаю вельмі даўно. Андрамеда агулам мае сюжэт, атмасферу, але гэта ўсё тое ж душны грынт, як інквізіцыя. Окей, я інквізіцыю я просто паглядзеў нават трэйлер, я такі, ну, гэта зусім ужо не мой Dragon Age, і забіў просто. Я нічога не ведаю пра інквізіцыю. Я глядзеў адзін трэйлер, я такі, геймплейны трэйлер, і я такі, гэта не для мяне гульня робіцца. Хоць і палегчаная версія духаты, як па мне. Я просто цяжка праходзіць, блытаючыся па карце сярод кучы сярэдніх квестаў і задач. Можа быць. Яно ўжо толькі пралог быў. Так.
М, 8 гадзін анекдотаў. Супакойцеся. Так. Может, с котлетки рассказывать анекдоты? Блин, вы меня забьете. Не-не-не-не, давайте котлетки... С котлетками шчыра будзе для мяне, ну, з котлеткамі сваіх праблем хапае. Я ўсё яшчэ не уяўляю, як сабе арганізаваць гэты самы тэхніку на кухні. Моя кухня не вельмі для гэтага прызначана. Я нарэшце дагнаў чат. Можа, мне і варта просто пропускаць чат час ад часу, ну, па тыпу не чытаць усё. Один анекдот падчас смажання. Я тады лепей просто, можа, бала на нейкую гульню перанесу. Ну, вже я не памятаю, хто галасаваў за анекдоты. Я просто калі, ну, чалавек можа казаць у чаце, што ён галасаваў за анекдоты, але я жадаю, ну, ведаць дакладна. Таму я гэта часткова за гэтага я паляпшаў свайго бота, каб я ведаў, хто галасаваў. Это для мяне вельмі важна. Так. Забіраем гэта ўсё. Дарэчы, да канца галасавання засталося 40 хвілін. Калі вашая гульня, за якую вы нагаласавалі, апынецца ў топе, мы ў яе будзем гуляць заўтра. У пятніцу. Лідар гэтага галасавання, ён перасунецца ў самы низ, то бок яго балы абнуляцца. Калі іх было, напрыклад, 40 000, як у Андрамеды зараз, то яна трапіць у самы низ, і каб зноў працягнуць гісторыю за гэтую гульню, нам патрэбна будзе нагаласаваць на яе зноў у топ. Для таго, каб у нас з'явілася яшчэ для іншых гулян магчымасць, верагоднасць перамагчы хоць трошкі, у нас з'явілася яшчэ і рулетка, якая дазваляе перамагаць нават гульням невялічкім, на якіх не шмат нагаласавана. Рулетка просто ўлічвае, колькі балаў на гульню накідана. Чым больш балаў на гульню накідана, тым больш верагодна, што яна пераможа. Рулетку мы круцім асабіста. Рулетку мы круцім на пятнічным стрыме. Нешта радыё зламалася. Вось, рулетку мы круцім асабіста на пятнічным стрыме і гуляем у такія гульні ў аўторак. Так. Зноў жа, гэта можна тэрыторыю просто поўнасцю прапусціць. Не, пачакайце-ка, гэта тэрыторыя, якая нам патрэбна, дарэчы. Гэта балота з актуальным балотам, насамрэч. Ёсць тое, што мне патрэбна, я не бачу. Одна котлетка, один анекдот, так 8 гадзін. Блин, гэта ж колькі я котлетак так насмажу, а? Я ж потом... Куды мне гэтай котлетки? Мне ж прыйдзецца на вуліцу выходзіць і людзей карміць на вуліцы. І праблема не ў тым, што мне карміць іх прыйдзецца, а ў тым, што сацыяльная інтэракцыя прыйдзецца рабіць з незнаёмымі людзьмі. Вы што? Ужывую, не праз інтэрнэт. Это ж кабзда. Так, вось гэтыя рыфы нам каралы патрэбна. Восемь вялікіх котлетак. То бок одна гадзіна, одна котлетка, і гэта котлетка, якая смажыцца 1 гадзіну. Мне цікава, якога памера павінна быць гэтая котлетка. Я такой котлеткой могу, можа, цэлы дом прокарміць. Месяц. Ну, дарэчы, каб такая котлетка добрая прагрэлася, яна ж павінна быць плоская даволі. То бок, вы зараз гаворыце пра блінчык з мяса. Вы ўжо не пра котлетку гаворыце. Так. Я бачу гэты самыя яйкі. Гэтыя мясцовыя. Пра 70 метраў там будуць. І яшчэ каралы ёсць у баку. Так. Дзе яно тут? Во. Вось гэтыя машыны мяне цікавілі. На іх растуць нехта... Альбо адкладвае яйкі, альбо яны тут растуць, халера яго ведае. Не жадаю ведаць насамрэч. Але яны нам патрэбны. І мы іх збіраем. Блин, зламалася. Так. Запасную бярем.
Де там? На Ведьмара першого отправляється 2500. Дякую, великий хепіода. Есть. Оп. Машину нечто пошкодило. Что это могло быть? Ладно. І яшчэ 9500 на першага ведьмара. У нас застаецца трохі больш за паўгадзіны да таго моманту, як вызначыцца, якая гульня у нас з'яўляецца пераможцай. Каралы былі дзесьці ў тым напрамку, так? Вось там бачу. І вось там бачу яшчэ. Толькі справа у нас не іх не шмат. А злева іх больш. Так. Блин, давайте машину просто туда не тягнуть. Самое болото. Нам патрэбна іх сабраць як мага больш усяго вось гэтага з балота, балотных рэсурсаў, бо час ад часу бывае такое, што я не магу проста нават трапіць да балотаў, альбо я у аб'езд еду неяк, альбо іх проста патрэбнага рэсурса няма на гэтай тэрыторыі, ну, па-рознаму бывае. Таму я трошкі... Ага, там вось далёка даволі, прыйдзецца ўсё ж такі праехаць. Збяром як мага больш. Так, з рухавіком нешта такое. У нас энергіі не хапае, дарэчы, якараў увогуле гэтых. Можа быць, якары пазбіраць? Так, где он? Где тут кораллы были? Я не ожидаю запускать зноў наш сканер, бо ён энергії жре. А, вось я там бачу наперадзе. Што у нас з рухавіком? Шкада, што рэмастр першага ведьмара выйдзе хутчэй за ўсё не скора. Ну, як бы нормально. Я думаю, цікава, хутчэй за ўсё не будзе такога, што нам дазволіць перанесці захаванне. Я рэмастр не глядзеў дакладна, я ж не ведаю пра яго амаль нічога. Мне ж падаецца, яны там даволі моцна яго перарабляюць, так? Ну, то бок это такія вось рэмейк амаль, не? Это не просто падцягнуць тэкстуркі. На першага ведьмара адпраўляецца 10 000, дзякую вялікі вулчара. І яшчэ 9500 наверх. І на як перакладаць гульню яшчэ 500. Дзякую вялікі ўсім. І яшчэ 9500 на першага ведьмара. Так, пачакайце-ка. Калі столькі на першага ведьмара адпраўляецца, ён на першым месцы. Ён перабіў Mass Effect Andromeda, і зараз на першым месцы. Добра, нечакана, нечакана. Мне тады патрэбна будзе яго праверыць. Сёння у мяне ён есть даўно ўжо, на GOG яшчэ набыты даўно. Так, яшчэ 1000 адпраўляецца, яшчэ 100. Ён зараз на першым месцы. У мяне ёсць Ведьмар першы ўжо даўно, і поўная калекцыя у меня там першы, другі і трэці. На GOG яшчэ набыта. І шчыра, я магу памыляцца, але, па-мойму, ён у мяне нават набыты першы Ведьмар у некалькіх крамах. Праблема таго, калі ў цябе некалькі крам, ты можаш не заўважыць, што гульня ў цябе ўжо ёсць, а ты такі глядзіш зніжка і набываеш. Магчыма, у мяне нават... Магчыма, у мяне ёсць у гогі і адначасова ў стыме, такое не выключна. Так. Колькі каралаў? А, чмурэць. Руді заблытаўся? Ты заблытаўся з тым, як галасаванне працуе? І разабраўся. Окей, добра. Шчаслівы, што дапамог. Звяртайся. Так, блин, дзесьці карал, только што вылазіла. Вось оно. Вось там яшчэ бачу.
Наколькі ведаю, там была навіна ажно пра рэмейк першага ведьмара, а які выйдзе дзесьці ў 26 ці 27 годзе. Ага, не халер сабе. Год невядомы, гэта хутчэй, гэта чуткі толькі, але ён робіцца. Ну, добра, калі робіцца. У першага ведьмара, на мой погляд, ёсць тое, чаго трошкі не адчуваецца ні ў другім, ні ў трэцім няма. Гэта адчуванне, ну, я кажу выключна пра высокую складанасць. У першага ведьмара ты літаральна адчуваў сябе паляўнічым на монстраў. На пачвар розных. Як гэта было адчувалася на высокіх складанасцях? Ты атрымліваў сабе задачу, напрыклад, там, у склеп пайсці, так? І на высокай складанасці ты з-за таго, што працэс стварэння зелляў і розных гэтых самых маслаў, ён рэальна быў, ну, доўгі, ён адчуваўся як працэс такі, ён складаны быў. Вось. То атрымліваецца такая штука, што з-за таго, што ён быў складаны, большасць гульцоў імі не карысталася, і на нізкіх складанасцях яно не патрэбна. Але на высокіх вы ўсё гэта павінны рабіць. Вось. І вы робіце, і вы ідзеце фарміць сабе, збіраць там рэсурс, які вам патрэбны на нейкую пэўную зелле, каб забіць гэтую пачвару у крыпце, бо без падрыхтоўкі алхіміі вы ні халеры не зробіце. Вы памрэце, вы вельмі лёгка паміраеце. Блин, машина не адолее зараз так праехаць. Давайте выйдзем дзесьці. Ай! Оу, разбіў шкло. Блин. Так. Зараз машину трошки ў парадак прывесці. На Hollow Knight отправляется 2500, дзякуй вялікі. Так. Разбілі шкло пярэдняе. Мне хутчэй за ўсё сіленькі спатрэбіцца зараз. Так, дзе ён там? У нас было некалькі. Вось яны. Шкло заклеім. І я яшчэ возьму ды шпатлёўкай сваёй, можа, трошкі падклею там пярэднюю частку. Адрамантую. З нашага боку яно не настолькі пашкоджана. Яно жоўтенькае, але халера з ім. Не, нормально. Пойдем назад. Калі чырвоненькае стане, тады ўжо будзем клапаціцца, правильно? Ну так, і потом падаецца частку працы, па чутках не CD Projekt Red робяць. Зразумеў. Ну, у любым выпадку, нават калі гэта не CD Projekt Red робіць, дарэчы, я думаю, што гэта нават добра. Калі, ну, якая ёсць праблема з рэмейкамі увогуле, так? Вы можаце... Стваральнікі ведаюць больш пра гульню, яны ведаюць больш пра гульню. Але гэта як рэстаўрацыя. Разумееце, калі вы мастак і вы намалявалі свой малюнак, вы жадаеце яго палепшыць потым. Так? Ну, я не мастак, я думаю, што гэта так працуе, але я думаю, што гэта нармальнае адчуванне. То бок ты ўжо зрабіў працу, але ты такі, блін, гэта можна было зрабіць лепей, так? Слухайце, там мост, там пад мастом патрэбна ехаць увогуле. Дзе гэтыя якары? А ё-моё, уже і скончваецца. Едзем адсюль, карацей. Нахрен, гэтыя якары. Уже зону схлопваецца, я яшчэ не ведаю нахрен, дзе гэтыя якары. Вось калі я сказаў, што я не ведаю дзе, я пабачыў адзін. Зараз, пачакайце-ка, я прачытаю чат трошки пазней. Мы зараз якары пазбіраем і уедзем адсюль. Мне трошки спяшацца ўжо патрэбна. Ну, два якары літаральна адзін каля аднаго і ўсе пад мастом. Я просто спрабаваў выбрацца наверх, каб на мост залезці. Я думаю, яны на мосту. Дык вось, маё... О! Як я блізка припаркаваўся-то. Так, добра. Дык вось, калі вы мастак і робіце свой твор, то пасля таго, як вы его зарабілі, вы заўсёды бачыце, у чым яго хібы. Таму што вы мастак. Ну, вы як бы... Каб становіцца лепей, вы спрабуеце ўсё лепей зрабіць, так? І вы пажадаеце змяніць яго, палепшыць. Ведаеце, па тыпу выправіць праблемы, якія вас калапацілі у гульне, якую вы выпусцілі, таму што вам гэта не спадабалася. А калі гэта выпраўляе нехта іншы, па тыпу рэстаўрацыю робіць, то ён проста спрабуе пакінуць арыгінал. Ну, па тыпу, што
іншым падабалася у арыгінале. Яны з гэтага пачынаюць сваю працу з таго, каб зразумець, што, што патрэбна пакінуць, што не. І таму мне падаецца, што калі не ўсю працу робіць CD Projekt Red, то гэта нават добра. Але, зноў жа, вы сказалі, што не ўсю працу, так? Тут ёсць адваротны бок. Людзі, якія не рабілі гэты твор, ім можа быць трошкі пофіг. Так што гэта мае, ну, такая палка о двух канцах. Можна атрымаць сабе наадварот вельмі дрэнны результат, просто таму, што людзям, якія перараблялі, яны не настолькі былі прывязаны да гэтай працы. Сюдзікі цалкам перадалі распрацоўку іншым, толькі кантроль. Ага, ну, то бок кантроль якасці. І, ну, на мой погляд, гэта правільна. Так, Workers and Resources атрымліваюць 500 яшчэ, дзякуй вялікі. Так. Паліва мы паспеем заправіцца? У нас час яшчэ ёсць? У нас час ёсць, давайте заправімся, у нас палову паліва не хапаем. Ну, можа, гэта і не дрэнна, што іншая студыя, хаця апошнім часам неяк дрэнна рэмейкі рабілі іншыя студыі. Ну, я не ведаю, я бяру прыклад, напрыклад, Shadow of the Colossus. Ну, вось гэтая студыя, якая рабіла Demon's Souls і Shadow of the Colossus. І гэта літаральна вельмі якасная рэстаўрацыя. Ну, то бок студыя займаецца аднаўленнем гулін. І, на мой погляд, яны робяць гэта вельмі файна. На Vampire the Masquerade Redemption адпраўляецца D500 і яшчэ D500. Дзякуй вялікі. І вітаю ў чаце, дарэчы. Я даўно не бачыў, каб было паведамленняў. Тут пытанне таксама, а сколькі там уласна засталося ў CD людзей, што працавалі над ведзьмарамі? Вось гэта я гэты пункт хацеў сказаць, але не агучыў. Карацей, трэба яшчэ разумець, я прывёў прыклад з мастакамі, калі гэта працуе адзін чалавек, і ён адказны за сваю працу, скажам так. Ён эмацыянальна прывязаны да яе, таму што ён, калі ты робіш любы такі падобны твор, ты як бы прывязваешся да яго. Ну, складана не прывязвацца. Ты не прывязваешся да такіх рэчаў, толькі калі гэта не патрабавала цябе ніякая энергія. Вось. Ты ў любым выпадку будзеш эмацыйна прывязаны. І зараз мы уедзем, вось. І атрымліваецца ў CD Projekt Red гэта кампанія, і тут ёсць іншая праблема. Ну, як не праблема, а розніца. У тым, што калі гэта робіць цэлая студыя, то там шмат людзей. І людзі змяняліся, кожны рабіў сваю невялічкую працу, і ў выніку як бы мы атрымалі прадукт, які залежаў ад шматлікай колькасці людзей, вельмі розных людзей. І яны могуць, што цікава, група людзей можа зрабіць ачмурэнейшую рэч разам, сабрацца і зрабіць, але пры гэтым ненавідзець сам працэс таго, як яны рабілі. Так, невялічкая радыяцыя, выбухі і хутка шторм будзе. Ну, нам рэкамендавана, карацей, адсюль зваліваць як мага хутчэй, мы не можам тут надоўга затрымацца. Давайте сканцэнтруемся на выездзе адсюль. Я не буду зараз збіраць рэсурсы, толькі якар, і тое, хутчэй за ўсё буду спыняцца каля толькі атручаных якараў гэтых караб тут. Вы бачыце, я зноў, зачаткай сачыць не вельмі буду у гэты момант. Бо у нас яшчэ і дарога тут такая, што прыйдзецца і уважліва за ёй сачыць, і аб'язджаць шмат, і часу мы згубім толькі на дароге. Так. Улева. Ось, атрымліваецца, калі робіць вялікая студыя, гэта людзі, прывязаныя людзі, іх ужо можа і не быць, і таму студыя, якая робіць рэмейк сваёй жа гульні пэўнага года, гэта зусім новыя людзі, якія такія рэальна робяць як, ну, іншая студыя. Гэта проста іншыя людзі, як бы яны проста глядзяць на гэта па-новаму, і для іх новая, ну, старая гульня, яны ўпершыню яе задзіраюць, яны па-новаму разбіраюцца ў тым, як яна працуе, і ў выніку атрымліваецца, праца робіцца як бы нанова, абсалютна нанова. Гэта зусім не тое ж самае, каб гэта перараблялі тыя людзі, якія рабілі гульню. Ці садзіцца ў цябе голас за стрым? На адварот, таму што, ну, зараз раніцу... Адчапіцеся, мяне ўносяць. Не, адчапіцеся. Так, галоўнае, каб мяне не скралі, вось гэта. Да ё-маё. Так, зараз я... Ды... Халера!
Отчапитесь! Отчапите! Да блин! Отчапитесь, отчапитесь, отчапитесь. Где моя машина? Ну, бачите, у меня нават шант выключился еще. Машина, ты где? Нарешті. Ух. Голос не садится. У меня зараз за того, что стрымлю з раніцы, атрымліваецца так, что я прачынаюся, і ў мяне няма часу нормально паразмаўляць. Ну, перед гэтым. Перед стрымом. І атрымліваецца у мяне не прагрэты голос зусім. А голос не садится. Для гэтага, ну, гэта, калі што, не... Гэта не адразу атрымалася. Раней было 2 гадзіны стрыма, гэта была праблема паразмаўляць, і нават калі я маўчаў збольшага, гэта была праблема. Зараз ужо натрэніравана, і яно неяк нармальна. З іншага боку, я яшчэ трошкі хітрыкаў прымяняю, напрыклад. Ну, зараз я так у поўны голас скажу, таму што мяне, не ведаю, на эмоцыях зацікаўлены і гэтак далей. Лепей так не рабіць. Але насамрэч я даволі часта не выкарыстоўваю на поўную голас. Я падвышаю голас, як бы, каб вам было чуйна, а кажу насамрэч даволі ціха. Таму што, ну, ты не можаш казаць доўга і вельмі голосна. Ну, не атрымаецца. Я зараз проста на эмоцыях і таму трошкі напружваю яго. Так, мы тут зрэжам просто, таму што там больш анамалій на дарозе, чым вось тут без іх. Тут прасцей проста ехаць. Ось. І ў выніку так я за стрым магу... Раней першыя стрымы 1,5-2 гадзіны і голасу, ну, стамляю. І нават калі я маўчу большую частку часу, гэта ўсё роўна складана. Чалавеку нетрэніраванаму гэта было вельмі, ну, такі складаны пачатак. Ось, зараз жа, зноў жа, кожны дзень гэта стабільна гадзінка-паўтары, калі я размаўляю. І гэта, у прынцыпе, балансуецца тым, што я ў астатнюю частку дня не вельмі размаўляў раней увогуле. Турысты. Так, добра, едем. Каб вы разумелі, мы дзесьці па дарозе едзем. Я б не сказаў, што мы на дарозе нейкай. Але яна на мапе адзначана. Па адчуваннях нічога тут такога няма. Так. Улева, мне падаецца, так? Так. Я знайшоў дарогу. Гэта насамрэч вось гэтыя перашкоды, яны ўсе на дарозе. Дорога больш заблакавана, чым не дарога. Так, у нас пашкоджаны адзін бак, ён працякае. Так, мы выйдзем у бяспечную зону і, ну, гэта небяспечная лакацыя са штормам. Ось, дарэчы, нармальна далі рады. Ну, адзінае, што мы просто літаральна на ўсё забілі, мы ні халеры не рабілі, нікуды не заязджалі, нічога не збіралі. Там рэсурсаў няма. Просто праехалі наскрозь. Так, выязджаем у А1. Дарэчы, пагаварылі пра горла, і з'явілася адчуванне, што трохі сухават даць гарбаты папіў. У нас на гэтай лакацыі нататачкі ёсць. Так, добра. Што я жадаю, што я жадаю, што я жадаю? Адрамантаваць свой паліўны бак. Так, не туды. Ты. Што? Але ж... Зараз абсурдная сітуацыя. Я зараз адрамантую. Я залатаю бак, які не павінны працякаць. Таму што ён працякае. Як вам камбінацыя, а? Я спецыяльна гэты бак набываў, каб яго не патрэбна было рамантаваць.
Гэта быў мой, ведаеце, карацей, на чорны дзень маё паліва. А яго прабіла, блін. Ну, так як бы, калі такая справа, то навошта ён мне? Ён менш, чым аналагічны на тым же самым, вось, ну там як бы ціры ёсць гэтых прадметаў. І ён літаральна меншы, то бок у цябе ёсць адзіны баг, і ёсць больш дарагі, вось гэты баг, які непрабіваемы, які у сябе трымае менш паліва, і ён больш дарагі. Але ён напісана не працякае. Я зараз залатаў баг, які не працякае. А ё-моё, а вы хто? Я такіх вас не бачыў яшчэ. Так, давайте спынімся, мне іх усё роўна сканаваць. А ё-моё, яны выбухныя! Выйшаў пасканаваць, блін. Так, машына цэлая. Ну як, пашкоджана, але жыць можна. Баг з Алиэкспресс. Ну, блин, понакупают. Так, у нас есть? Давайте ежей будем покуль компенсовать, энергии трошки шкода. У нас есть станции некие. Может, станция ремонту тут трапить действие? Не, станция ремонт тут нема. Так, дали мапу. Я збіраюсь забрать тут якоры, потому что тут яны хутчэй за ўсё якраз таки третья. Угу. А мне третьего ўзроўня і патрэбна. Плюс яшчэ... Што там з радыё? Мяне цікавяць Алімпіум, вось гэты. Мы, дарэчы, нарэшце можам яго спакойна пазбіраць без таго, каб на нас нешта нападала, нешта ўзрывалася, альбо быў адшмурэць які сюжэт. У гэты момант, і мы не можам нават спыніцца на секунду. А што з радыё? Радыё ўвогуле памёрла, альбо што? Так. Я зараз зразумеў, я можа... Дагэтуль не атрымалася ў мяне, у галаве не ўклалася. Атрымліваецца, гэтая халера насамрэч не мае Алімпіума. Гэта вось гэтыя блачкі на баках, это яны Алімпіум. І атрымліваецца, можа, мог гэты рэсурс раней здабываць. Я просто не зразумеў тады, як ён працуе. Зразумеў. Так глыбока ў зоне, карацей, ужо радыё-то і нармальна працуе. Я жадаю радыё. Блин, няма яго. Так, есть у нас Алімпіум яшчэ. Магніты. Дарэчы, мы прывезлі трошки для таго, каб... О, а не, гэта Алімпіум, які я сабраў. Ну, будем без радыё, атрымліваецца, бо літаральна яго тут просто не ловіць нормально. Мы спецыяльна сюды прывезлі жалеза, каб закінуць яго і апрацаваць, ператварыць у магніты. Так, а навокал нешта пустенька. А як перакладаць гульню адпраўляецца 100. Дзякую вяліка. У стрыме давайте трошки абмяркуем, што будзе ў стрыме. Я так і не знайшоў часу зладзіць сабе гэты. Так яно ўсё сабралося назад. Чакайце-ка, жалеза, я ж назад атрымаў некалькі кавалкаў. А чаму яны... А, іх па 4 патрэбна, зразумеў. Я так і не знайшоў часу напісаць гайд на пераклад гульні, так? І магчыма, ну, калі пераможа гэты варыянт, ну вось гэты як перакладаць гульню, то мы выкарыстаем стрым як гэты гайд, будзе хоць відэа варыянт нейкі, таму што я планую паказаць літаральна тое, што я збіраўся пісаць у гайдзе. А вось, альбо можа я потом з гэтага стрыма выкарыстаю просто скриншот, у мяне, скажем так, ужо гатовы сцэнар будзе таго, што патрэбна напісаць у гайдзе. Так, где якор? А ё-моё, з нябёсаў камяні падаюць.
калі ласка, не забей мяне. Халера. Жудасны як. Жесть. Холера. Давайте поедем отсюда, а? Вы бачите эту жесть? Ой. Мамочки. Можно со шторма выехать, коли ласка? Не-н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 е. Мы тут не суемся нават. Так, почакаем, пакуль шторм пройдзе. Я не збіраюся там тусіць поблизу. Так, шукаем Олімпіум. Олімпіум яшчэ ззаду ёсць. Я тады буду выкарыстоўваць, ну, калі яна пераможа, то я выкарыстаю яе для гэтага. Калі так атрымаецца, што я ў гэты момант яшчэ гайд не напішу, бо шчыра ёсць чым заняцца, шмат чым ёсць заняцца, і не ўсё паспяваецца, на жаль. І просто прыходзіцца ставіць трошкі прыярытэты. Так. Ёсць. Трошки яшчэ Олімпіума. Паглядзім, ці яшчэ ёсць дзесьці. І што будзе ўваходзіць у сам стрым тады? Я покажу на прыкладзе Disc Elysium, я покажу, як дастаць, ну, што вам патрэбна. Я буду паказваць на прыкладзе Disc Elysium, тлумачачы, як у вас яно можа вельмі адрознівацца для розных гулін, таму не мае сэнса мне расказваць, як, ну, па тыпу, усе магчымыя вам варыянты распавесці. Гэта, на жаль, ну, як бы працэс гэтага будзе у любым выпадку часткова, скажем так, у пошуках, то бок на любую гульню вам прыйдзецца рабіць нейкае пэўнае даследаванне, разбірацца. Вось. І яно можа быць як невялічкае, незначнае, то бок у вас все можа лёгка даволі ісці, у вас могуць быць прадстаўлены рэсурсы ад саміх распрацоўшчыкаў, альбо можа быць такія варыянты, што лепей забіць проста і не перакладаць такую гульню. Ну, вось, там вельмі па-рознаму бывае. Блін, шкада радыо не працуе. Ждай радыо. Я магу выключыць яго, не? Мне падаецца, яго можна выключаць, бо радыо літаральна просто 0. Давайте радыо. Не, я пакіну яго, няхай працуе, але ўжо сэнсу яго няма. Покажу, як распакаваць файлы з гульні. Пры гэтым гэта будзе падыходзіць пад любую гульню Unity. Я покажу, як запакаваць шрифты. Шрифты, насамрэч, я там не просто так вошкаўся з імі 2-3 тыдні. Яны, насамрэч, шмат часу займаюць, але гэта, калі ведаеш ужо, яно не складана. То бок, там шмат інфармацыі, якая, ну, як бы, можа заняць пэўны час. Зноў жа, важны момант, я не спецыяліст па перакладах. Гэта трэба, ну, гэта варта разумець. Я просто, ну, як бы, ведаю, што мне няма чаго баяцца. Я ведаю, што магу, в прынцыпе, ну, дайце мне час, і я разбяруся і зраблю. Вось. Усё яшчэ час ёсць, можа быць, з'ездзім да таго далёкага якара. Так. Олімпіума няма. Так. Прышпільна, гэта вельмі карысная інфа была б. Так. Канкрэтна шрифты у Unity маюць асаблівасць, і для гэтага вам патрэбна ўсталёўваць сам Unity рухавік. Вам патрэбна яго запакаваць у фармаце, які ёсць, пры гэтым вы тэарэтычна можете запакаваць у гульню любы шрифт, ну, які пажадаеце. Ось, хоць самастойна зроблены, хоць які, карацей. Але там патрэбна, ёсць нюансы. І ёсць нюансы наладаў, і ёсць рэчы, аб якіх вы, ну, хутчэй за ўсё, самастойна будзеце доўга калупацца. Я доўга калупаўся. Ну, гэта загубленых было 2 тыдні, мог бы зрабіць значна хутчэй, калі бы знайшоў гайды правільныя. А іх я знайшоў толькі пасля таго, як ужо ну, зрабіў, і пры гэтым я не ўпэўнены, што тыя гайды мне бы дапамаглі моцна, таму што я бы хутчэй за ўсё іх не зразумеў. Калі ўжо зрабіў, яны зразумелыя. У Індоўка выйшла сафціна, каб спрасціць рэдактуру кода. Рэдактуру кода? Ну, просто код як бы сам па сабе не складана як бы змяняць.
Гэта тэкст, ну каб вы разумелі, праграмісты не робяць нічога надзвычайнага, яны пішуць тэкст літаральна ў тэкставых файліках. Яны проста дзіўна называюцца, а потым гэтым прылады яшчэ займаюцца тым, каб гэты тэкст перарабіць ужо ў скампіліраваны варыянт. У нас, блин, я не заўважыў таймера. У мяне трошки быў заблакаваны гэты самы прагляд, і я не заўважыў нашага гэтага самага, нашага галасавання, што у нас таймер скончываўся. У нас ёсць пераможца. У нас перамог першы вядзьмар 44 100. Дарэчы, так як мы так робім, мы паглядзім трэйлер для тых, хто новенькі, альбо не разумее, як працуе галасаванне. Зараз вядзьмар першы перамог. Мы будзем гуляць у яго заўтра, таму што ён перамог. Пры гэтым усе астатнія гульні ў галасаванні засталіся з тымі ж самымі баламі, як яны і былі, акрамя гэтага самага вядзьмара. Вядзьмар перасунуўся ў самы ніз, яго зараз няма ў спісе. І калі мы будзем жадаць зноў працягнуць гуляць у вядзьмарам, на яго патрэбна будзе зноў набраць балаў. Так, давайте-ка паглядзім трэйлер на першага вядзьмара. Дарэчы, я не помню... там ачмурэны ж там же сінематик ёсць. На першага ведьмара. Так, давайте я зараз синематиком знайду. Так, The Witcher 1 трейлер. Для рэдактуры тэкста. Ну, гэта можа быць карысна, так. Там ёсць для Enhanced Edition, і хутчэй за ўсё яго мы і будзем глядзець. Ну, гуляць. Я не памятаю, якія ў мяне там версіі ёсць. Так. Там хутчэй за ўсё трошкі упрыгожаны трэйлер, зараз я вам яго пакажу. Ну ўсё роўно 720p, ён не такі, каб моцны. Пераходзім на YouTube. Дзе ён? Вось он, вядзьмар. Product not yet rated. Это быў трэйлер для Enhanced Edition, і я так бачу, што яны нарэзалі арыгінальны, скажем так, трэйлер на кавалачкі. Калі што, сінематик самого Вічера мы паглядзім заўтра, таму што я так разумею, там з яго пачынаецца ўвогуле ўся гульня, таму мы ў любым выпадку яго паглядзім. Некай праблемы няма, таму у нас ёсць невялічкі трэйлер. Так, переключаемся назад на нашу машинку. У нас, мы атрымліваецца, зараз, вернемся да Pacific Drive. Мы зараз у глыбокай частцы зоны, і нам засталося, мы насамрэч едзем зараз на сюжэтку і збіраем па дарозе рэсурсы, што, дарэчы, можа быць увогуле бессэнсоўна, таму што вельмі верагодна, што гэта і ёсць апошняя місія ў гульне. І на гэтым усё можа і скончыцца. Баёўка ў трэйлеру, баёўка ў гульне. Ну, там ёсць такі момант, але я скажу,
Мне вельмі спадабалася баёўка першай часткі. Ну, тады, калі яна выйшла, гэта было вельмі свежо. Яна спрэчная, ну, зараз уже на працягу гадоў, я бы сказаў, што яна не стандарт індустрыі, але гэта было незвычайна, ведаеце? У вас як бы быццам бы, нагадаю, у арыгінальнага Ведьмара яна ўвогуле рабілася як, па-мойму, гульня па ДНД спачатку. І потым толькі, калі яны зразумелі, што як бы, ну, не дадуць ім правоў на Neverwinter Nights, па-мойму, альбо на што на Baldur's Gate. Не памятаю, на якую дакладна ну, частку сусвета, але ў любым выпадку. Калі аўтарскіх правоў яны зразумелі, што не атрымаюць, яны вырашылі знайсці аўтарскія правы дзесьці ў сябе ў Польшчы. Вось, і знайшлі ў Сапкоўскага, які ім даволі танна прадаў правы на стваранне гульні па Ведьмару. Да, вельмі танненька прадаў. Вось. У выніку яны зрабілі вось гэту. І там у першай частцы ёсць рэжым літаральна партыйны РПГ. Ну, вы можаце пераключыцца, у вас літаральна як, ну, такая РПГшка звычайная, нічога такога. Але ў асноўным самае прыемнае было тое, што ёсць камера за пляча, і можна ўсё ж такі хадзіць, як бы падарожнічаць паблізу з Ведьмаром, тым больш, што вы ніколі не атрымліваеце сабе кагосьці ў групу яшчэ. Ось, таму гэта вельмі карысна. Бойка мае асаблівасці, у яе ёсць трошкі экшэна, то бок вы не толькі націснулі на ворага і проста сядзіце чакаеце. Не, там трэба трошкі ўдзельнічаць у баёўцы, таму гэта было вельмі свяжо, калі я гуляў. То бок я як бы маю такую партыйную РПГ, у якой я не павінны проста глядзець, як мой персанаж раней ці пазней заб'е ворага, так? І часу магчымай здольнасці праціскаць. Не, я павінны сачыць за комба пунктамі і гэтак далей. Ну, цікава. Плюс там ёсць анімацыя ўхілення. То бок Ведьмар, калі робіць ухіленне, час ад часу робіць анімацыю ухілення ад удара і такім чынам не атрымлівае удара. Што таксама вельмі прыгожа, таму што ў той момант такога, па-мому, ну, вельмі рэдка было, каб той персанаж выконваў анімацыю ухілення. Гэта было, напрыклад, толькі ў такіх паўпакрокавых гульнях, як Knights of the Old Republic. Таму гэта было вельмі нечаканае і прыемна, вельмі прыемны сюрпрыз. Зараз нас зонай накрываем, мы будзем выязджаць. Па дарозе яшчэ паспеем нейкі Алімпіум сабраць, не? Я нешта не бачу яго. Не бачу. Вось. Клікер нейкі, стрыкер, калі в беларускую. Ну так, ёсць такое. Трошкі ёсць, але я скажу, гэта даволі свежая штука. Ну, гэта было незвычайна і дзіўна. Цікавы эксперымент, і не лічу, што ён зусім няўдалы, скажем так. Ён неблагі. У сваім сэнсе бачна, што не зайшло аўдыторыі, магу зразумець чаму, але ўсё ж такі эксперымент. Вам не настолькі сумна ў звычайнай, як бы, ну, ралёўцы. Ось, бо ў ралёўках ёсць такое, што ты, калі яна не пакрокавая, то у вас атрымліваецца, ну, і проста реал-тайм, то вы проста час ад часу назіраеце за тым, як ваш персанаж проста бярэ і забівае ворага. Вось і ўсё. Нічога цікавага. На хардзе, нават як слэшер адчуваўся. Дарэчы, я прапаную паспрабаваць яе на максімальнай складанасці, толькі я ведаю, што Ведьмар першы вельмі не збалансаваны ў самым пачатку гульні. І мае грынд. Ну, то бок вам патрэбна нармальна так паляваць на мелкіх пачвар, каб адолець нешта крупней. Вось, мы можам паспрабаваць заўтра хард, калі вам цікава такое. Просто пачатак, я памятаю, першыя баргесты, іх вось, літаральна першая кат-сцэна, вы змагаецеся з баргестамі, яны капзда якія складаныя. О, радыё запрацавала. Дарэчы, гэта у нас гэты самы. Гэта сюжэтная місія. Мы зараз, тут на лакацыі нават нічога няма ўвогуле. Мы проста едзем. І з польскай агушкай для максімальнага паглыблення. Вось гэта мне ў галаву не прыходзіла. Я так разумею, рэальна гэта апошняя місія. А яны кажуць пра тое, што гэта канец, ну, увогуле. Мы пабачым калодзеж. Я так разумею, вось ён перад намі. Што выклікала масавыя галюцынацыі і зону выклікала. Прыгожа.
what could be outputting this much radiation. Some sort of energy reservoir, a massive fission reaction, or a portal. Atlantis. Это был сумный жарт, насамрэч. If this thing really leads us to Atlantis, I'm turning in my PhD. God, if only Tobias were here to see it. I would have liked to hear his take on all this. For once. А справа ў тым, што жарт быў сумны, таму што яны такія, блин, гіганцкая колькасць радыяцыі, просто невераемная колькасць. Давайте-ка зарадзім наш это самы акумулятор, бо яго не шмат. Гіганцкая колькасць радыяцыі просто нейкая зусім магутная. І такое альбо нейкае сховішча энергіі, ядерны рэактар, невядома, нейкая вельмі моцная халера, немагчымая нават колькасць энергіі. І альтэрнатывы варыянт было, хтосьці падказаў, ну там, па-моему, Фрэнсіс сказаў, альбо гэта ядерны рэактар такі моцны, сховішча энергіі, альбо гэта партал. І справа ў тым, што гэтыя двое хлопца, яны як бы трошки павернутыя на розных тэорыях змовы, там, Атлантыдзе, іншае. І, ну, карцей, Опі, якая не верыць усю гэтую лухту, яна такая сказала, што альбо Атлантыда, так? І гэта смешна і сумна, таму што Табаяс, хлопец, які больш за ўсё ў гэтым павернуты быў, ён памёр дзеля таго, каб дапамагчы нам трапіць сюды ўвогуле. І атрымліваецца, што як бы яны рассмяяліся, але гэта сумны, ну, смех там, хутчэй. Таму што чуць гэта ад Опі і ў кантэксце таго, што гэта словы былі бы чалавека, якога ўжо няма сярод іх, гэта даволі сумна. Так, у нас тут рэальна прыгожа. Як бы я хацеў, каб я на гэтай місіі прыязджаў у дзень. Можа, гэта адзіная місія, на якой прыгожа ў ноч прыехаць. Ну што, магчыма, зараз канцоўка. Зараз я патлумачу, чым усё будзе скончвацца. І што мы зараз будзем рабіць. Гэта калодзеж. Калодзеж гэта сродак уся, ну, магчыма, сродак усіх анамалій, але вельмі моцная нейкая штука, так? Наша машына з'яўляецца сама анамаліяй сама па сабе. І яна рэзаніруе з гэтай халерай. Пры гэтым у нас ёсць шанец перажыць гэта ўсё. Што яны спрабуюць зрабіць, гэта адправіць, даць машыне пачаць узаемадзейнічаць з калодзежам. Яны гэтым рэзанансам альбо знішчаць адзін аднаго, альбо, ну, штосьці адбудзецца, дакладна. Але што, яны самі не ўпэўнены. Таму мы едзем зараз у невядомае, і, магчыма, мы, спадзяюся, перажывем гэта, таму што яны спадзяюцца на тое, што машына зробіць усё магчымае, каб выратаваць сябе і нас. Яна тэлепартнецца назад і, ну, выратуе нас у апошні момант. Гэта адзінае, на што яны спадзяюцца. Яны спадзяюцца на тое, што машына гэта зробіць за іх. Пры гэтым яны далі ёй магчымасць гэта зрабіць. Яны дэвайс, гэты арк-дэвайс, які у нас тут усталяваны на баку, ён павінен, як бы, ён перагружаны зараз спецыяльна, усе ліміты знятыя, і ён можа нас тэлепартнуць нават з калодзежа у апошні момант. Давайте-ка музыку подходящую поставим. О! Blade of Darkness атрымлівае 900, дзякую вялікі. Ідэальная музыка пад гэта. Ghost on the Road. Поехали. Oops. It's opening. Godspeed, driver. Okay. Oppie! Did it work? What's the energy output? Damn it, Alan, I'm fine.
Light nearly blinded me. Can you read it? Yeah. Let me see. 500 kilojoules? Happy, what is this? The future. I call it limb waves. Гэта размова Алана і ну мужа Опі, які памёр, і гэта размова, калі яна толькі вынайшла гэтую лім-энергію. Дзе мы? Хутчэй за ўсё, як быццам бы кавалкі лабараторыі Опі. Пры гэтым шмат тэлевізараў яшчэ. І наперадзе ёсць нейкая структура, нават некалькі. Оу. Матрыца нейкая. Так, пачалося. Экраны Арда, старая тэхніка. Coffee delivery. Alan, gosh. Is it that time already? So, about leaving Arda. I was thinking, how about by Christmas? Yes, maybe. I just need to solve this instability issue. I loathe to think about leaving the Olympic Peninsula like this. There's always more to do. I know. I'm sorry. And I love you for it. I'm just wondering if you'll really be able to walk away from all this. It's okay if you can't. You abandoned the world to work here beside me. Fair is fair. Lentech is a world-changing discovery. Your world-changing discovery. Ernest isn't even a consideration. We agreed to have children, and I'm not having them in this hellhole. Good, because I'd love to have 8. Then I hope you're ready to carry at least half of those yourself. I love you. I love you. Ось яшчэ іх размовы. У адзін з іх момантаў, калі яны ў вечарах збіраліся выпіць кавы, калі затрымліваліся на працы. Просто каротка папіць каву і потым зноў ісці працаваць. Мы ўсё бліжэй да структуры той, не? Мы абыходзім тыя структуры. Я не толькі бачу варыянтаў, дзе праходаў. Просто ўсё ідзе наперад. Там перадзе нешта. Зноў хутчэй за ўсё праляцім. Tobias, the movers are here. Wait, why aren't you packed? I ain't going. The evacuation orders. Evacuation orders can go to hell. We leave and we never see the inside of these walls again. All the things we've been investigating, the ripple, the echoes from the swamp, they'll all fade away. I'm gonna stay and chase down these stories, wherever they take me. Tobias, Stay here, with me. Табаяс быў, ну, Фрэнсіс не збіраўся эвакуіравацца з астатнімі з зоны, але застаўся таму, што Табаяс ждаў застацца. Яны рабілі даследаванні, спрабавалі разабрацца з тымі анамаліямі, якія яны, пра якія яны атрымлівалі інфармацыю.
І ў выніку яны так і засталіся. Яны літаральна гэта было ў дзень, калі яны уже збіраліся з'язджаць. Ну, там быў прыказ на эвакуацыю, і ўсе эвакуяваліся, і вось яны засталіся. Цікава, колькі людзей увогуле засталося ў зоне. Няўжо толькі іх трое, ну, ўжо двое. Таму што нам ніколі не казалася, там узгадывалася, што можа быць існуюць яшчэ людзі, але больш не было. I'm here to deliver the committee's decision. You have been found guilty of doctoring experimental data. This action is in clear violation of Artist scientific integrity. Judgment has been rendered. You may stay and work, but your clearance will be lowered to level 3. So I'm to be a glorified flash cleaner. Take it as a win. You could have been court-martialed instead. Yeah, I'm sure you would have liked that much better. What I like has no bearing on this decision. See you on Monday, Dr. Cook. Карацей, гэта, ну, кароткі момант таго, калі Фрэнсіс падрабіў рэзультаты свайго даследавання, і пра гэта вынайшлі, і ў выніку канкрэтна опіі прыйшлося, ну, як бы панізіць у должнасці гэтага Фрэнсіса, якраз такі. Вось. Гэта быў бы скандал, і пытанне яшчэ, ці магло бы быць горш, ці ўсё нармальна. Ось, і ён рэальна, ён падрабіў, каб атрымаць фінансаванне, ён падрабіў рэзультаты даследаванняў сваіх. Ось. Driver, do you read me? Падаецца, гэта ўжо не ўспамін. Some sort of opening. We managed to hold it steady, but the energy expulsion is growing. We don't have much longer. Гэта ўжо не ўспаміны. You need to get back now. Вярнуцца назад. Добра. Hey, look, the gang's back together. Tobias? Опа. I never told you how grateful I was that you stayed behind in the zone with me. These years, best of my life. Foraging for mushrooms, slogging through swamplands, combing through hours and hours of terrible field recordings. Not a single moment wasted. Thank you. For everything. It was all you. You made me feel capable. That anything was possible. That I wasn't some second-rate scientist. All my happiness was thanks to you. And I'm afraid of how I'll survive without you. I'm not. You got this. You always have. Hey, Oppie, Alan sends his regards. And he wants to know why you haven't taken his advice yet. Зараз літаральна мёртвы Табайс размаўляе з імі. Is that a gumbaroo on your dash? No, I'll be damned. Bye. Until next time. Tobias? Tobias! Driver, if you could hear this, we can't keep the well stable for much longer. Wherever you are, come back. Ну, неблага. Давайте выбираться. На усіх моніторах написано «Осторожно, пройдите до кропки эвакуации». На усіх экранах. Забароненая зона. Осторожно, больше папярэджанняў. Высокія ўзроўні радыяцыі, высокая бяспека. Не ісці далей. Усё больше і больш папярэджанняў. Цікава, О! Машина. З ёю ўсё ў парадку. Ты ў парадку? Яна ў парадку. Энергіі толькі малавата. Радыё не ловіць тут. Дзіўна. О. Just a little longer. Hold steady, Francis. Keep those limb bases aligned. Not even a .001 deviation, you get me? I'm trying.
О, ё-моё, понеслося. Так. Нам еще далеко ехать. До выезда. Там целая, бачите, целая мапа долины. The anchor field is wobbling, Oppie. Anything we can do to stabilize things on your side. Punching it as hard as I can. Так, мы выезжаем у середнюю частку. Яшчэ больше аномалій. Паспрабую іх заблытаць. Яны спрабуюць пераехаць перада мной і потым толькі скокнуць на мяне. Калі я іх заблытаю і выматаю, яны могуць не трапіць на мяне ўвогуле. А ё-моё, не атрымалася. Наперадзе рестрып, які я аб'ехаць не магу. Воу. Francis, hold tight. Паскараемся. This is a fake. It's beating. Driver, punch it. Go. Скористаем аномалію, каб паскорыцца. Мы живые. Віншуй нас. Не померли. You made it back, driver. All in one piece, it looks like. And no sign of the Remnant's energy signature anywhere in that car. You're free. But the car's maintained its link to you. Fascinating. We'll never know how far the Remnant's obsessions wormed into your head, but you should be safe from it getting any worse. In theory. Oppie, I'm sorry. You didn't get to talk to Alan again. We managed to pull off the near impossible. And the first thing you do is apologize? Sorry. I mean, Don't worry, it was Tobias's fault. He hogged the frequency all for himself yet again. you heard him too. I did. That means I didn't imagine that last conversation with Alan. And you know what else? What? That your theory was right. And Tobias called it. All that bluster, and he ended up showing us scientists a thing or two. Those moments we heard, they were all from the past. Being inside that well somehow allowed the Remnant to access those imprints and replay them. But Tobias's voice wasn't from the past, it was from somewhere else entirely. But where? And how? No clue. Do me a favor. Once you figure it out, don't bother telling me. I'm leaving the zone. I'm sorry, what? Alan came to tell me goodbye, and that I was forgiven 37 years ago. I didn't listen. So now, finally, I'm going to take his advice. I should have left the zone a long time ago. But if we solve this, maybe there's a way to speak to him again. I heard what I needed to hear. It only took me 37 years to listen. Anyway, all that sounds like a young scientist game. It's not for me anymore. Francis, you decide what to do from here. You can carry the torch and continue the research, or get out of this cursed place and find your own way. It's your decision. And driver, you're free now. You can do what you want from here. But if you'll allow an old woman one last hope, stay here with Francis. There's so many more stories for the zone to tell. And the both of you are young enough to listen. My ears are bad. And I refuse to hear them. I've removed all access restrictions to my systems, Francis. The helm is yours. Wait, I don't know if I can do this alone. You're not alone. You've got clear eyes, ears open to the impossible, and the driver. Dr. Cook. Driver. It's been a pleasure. This is Dr. Ophelia Turner. Signing off. Oppie? Oppie! Really? Well, driver, if you don't mind sticking around with me. Oppie was right. There's still so much of the zone that we still don't know about. But with your help, we can tell those stories. I'm no Oppie,
do the best I can. You're no longer bound to the car. But it's stayed with you and will continue to protect you as you travel the zone. Go on then. As long as you're willing to drive, I'm along for the ride. На гэтым у нас і канцоўка. У фінальным дыялозе у нас дыялогу у нас канчатковае рашэнне, скажем так, развязання гісторыі. Опі пачула нават не ад свайго Алана, а Табаяса пачула, што Алан перадаваў, каб Опі паслухала яго, ну, Алан рэкамендацыю, якую ён даў ёй 37 гадоў таму і выканала яе. То бок чалавек проста перадаў словы Алана. І яна вырашыла, што, ну, рэкамендацыя была пакінуць зону і адпачыць, просто забіць. Вось. І праз 37 гадоў яна нарэшце пакідае зону. На тэрыторыі зоны застаецца Фрэнсіс і вадзіцель, то бок наш галоўны герой. Пры гэтым вадзіцель зараз не у небяспецы таго, што ён памрэ ад анамаліі. Рэмнант як бы застаўся, ну, як бы Рэмнант знік, але машына ўсё яшчэ як бы уже не такая анамальная. Яна ўсё яшчэ, я не зразумеў шчыра у іх тэрміналогіі, але карацей сэнс такі. Яна нас не заб'е, але пры гэтым яна ўсё яшчэ засталася анамальнай машынай. Вось. Такая штука. Так што на гэтым як бы мякка развязваецца гісторыя. Даволі мякка такая канцоўка, без нейкага, ну, там моцны момант, калі мы едзем, усё гэта як фінальны босс абавязкова. Але пры гэтым няма такога, што яна скончвае чымсьці такім вельмі абрубае, альбо там нейкі сюжэтны паварот, чаго і не было на працягу ўсёй гульні. Сюжэт быў як бы заўсёды трошкі паралельна нам, мы хоць ён і рухаў нас наперад, але ён быў дадатковым трошкі. Гісторыя як бы ёсць, але зноў жа як бы гэта больш гісторыя пра нас і зону, больш чым пра тое, што людзі гавораць нам па радыё. Вось. Нягледзячы на тое, што мне вельмі важна, каб мне была хоць нейкая матывацыя там рабіць такія штукі, бо некаторыя рэчы мы ў гульне літаральна проста фармілі. Так, ну мы там набіралі рэсурсаў. Ёсць некаторыя паляпшэнні, якія мы ўсё яшчэ не адчынілі. Можа быць, яны бы нам палепшылі не геймплей, яшчэ што-небудзь цікавае атрымалі бы, але глобальна мы як бы закрылі большую частку гульні, я думаю, кантэнту, які ў ёй ёсць, можа, 80%. Вось, і думаю, што калі ёсць жаданне, там можна і паспрабаваць дагрындзіць штосьці, але не вельмі бачу сэнсу, таму што там паляпшэнні ўжо такія проста, ведаеце, ну, quality of life, карацей, то бок проста для паляпшэнне, спрашчэнне таго геймплея, які ўжо і так ёсць, нічога новага яны і новых механік не дададуць моцна. Вось. Мы, у прынцыпе, 2 гадзіны з паловай у стрыме, у мяне няма такой гульні, якую я бы зараз запусціў вам і на, можа, яшчэ на 20-30 хвілін яшчэ. Вось, таму я бы ўжо скончываў. Мы прайшлі Pacific Drive, давайте пра планы далей. Я яшчэ пакуль не абраў да канца. У мяне ёсць гульня, я думаю, пагуляць у Алана Вейка другога, прайсці яго. Вось. Я шчыра даволі дрэнна памятаю першага, я даўно яго праходзіў. Я не ўпэўнены, што я жадаю перапраходзіць першага, таму што ў мяне ўжо былі спробы перапрайсці першага. Я, ну, там, раней, і я не адолеў, шчыра, ну, трошкі ўжо падсастарэла гульня. Яна вельмі добра ў свой момант, мне вельмі спадабаўся першы Alan Wake, вельмі кінематаграфічная прыгода, і на свой момант. Ось, я яе прайшоў, і другі раз я не вельмі адолеў, таму што геймплей там не самы цікавы, скажем так, ён цікавы на адзін раз. Вось, пры гэтым гісторыя цікавая ў любы момант. Вось, ну, складана з гэтым атрымліваецца. Вось, думаў наконт другога Алана Вейка, і можа быць яшчэ што-небудзь. Можа быць, зараз возьмем перапынак трошкі, ну, па тыпу на мелкія гульні нейкія, там, дэмкі, альбо нешта такое на наступным тыдні. І потым возьмемся за гэтага, вось, Алана Вейка 2. Прыкладам такі план. Заўтра у нас першы вядьмар. Сёння трэба будзе праверыць, ці нармальна ён запускаецца, ці нармальна працуе захоп. Спадзяюся, ўсё добра. Мы побачымся заўтра, і заўтра мы будзем круціць яшчэ рулетку, паглядзім, што нам выпадзе на аўторак. Там будзем ужо вызначацца. Добренька, на гэтым буду скончваць. Я буду перадаваць вас далей. Паглядзім, хто у нас там чым займаецца. Глядзім. У нас зараз на твічы Васк66 гуляе ў герою моцай магіі і Дед Максім у World of Tanks. У нас у папярэдні раз трошкі сарваўся рэйд да Деда Максіма, таму што ён паспеў зарэйдзіць да нас літаральна на 30 секунд раней.
Все, мы до яго прилетели, давайте в гэты раз мы до яго пойдем. У адказ. Жадаю вам добрага дня, побачымся заўтра і да пабачэння. Шукаю нашага дзеда Максима.